16-я звычайная генеральная асамблея сінода біскупаў. Выніковы дакумент. Дзеля касцёла сінадальнага. Камунія, удзел, місія. Суправаджальная нататка святога айца Францішка. У розныя моманты сінадальнага падарожжа, якое я распачаў у кастрычніку 2021 года, мы слухалі, што Дух Святы гаворыць касцёлам у той час. Выніковы дакумент 16-й звычайнай генеральнай асамблеі сінода біскупаў пажынае плён шляху, пазначанага слуханнем Божага народа і распазнаваннем пастыраў. Увесь касцёл, дазваляючы асвяціць сябе Духам Святым, быў пакліканы адкрыць свой вопыт і вызначыць крокі, якія трэба зрабіць, каб жыць у камуніі, рэалізоўваць удзел і развіваць місію, якую даручыў яму Езус Хрыстус. Сінадальны шлях, распачаты ў мясцовых касцёлах, затым прайшоў праз нацыянальны і кантынентальны этапы, каб дасягнуць асамблеі сінода біскупаў на 2 сесіях у кастрычніку 2023 года і кастрычніку 2024. Цяпер гэты шлях працягваецца ў мясцовых касцёлах і ў групах касцёлаў, чэрпаючы са скарбніцы выніковага дакумента, які быў прыняты і зацверджаны асамблеяй ва ўсіх яго частках 26 кастрычніка. Я таксама ухваліў яго і, падпісаўшы яго, рэкамендаваў выдаць, яднаючыся з мы асамблеі, якая праз выніковы дакумент звяртаецца да святога і вернага народа Божага. Прызнаючы каштоўнасць пройдзенага сінадальнага шляху, давяраю ўсяму касцёлу ўказанні, змешчаныя ў выніковым дакуменце. Яны з'яўляюцца плёнам сталення ў слуханні і распазнаванні за гэтыя гады і забяспечваюць аўтарытэтнае кіраўніцтва для жыцця і місіі касцёла. Выніковы дакумент з'яўляецца часткай звычайнага настаўніцтва наступніка святога Пятра. І як такі прашу прыняць яго. Ён уяўляе сабой форму аўтэнтычнага навучання біскупа Рыма, якая мае некаторыя рысы навізны, але па сутнасці адпавядае таму, што я меў магчымасць растлумачыць 17 кастрычніка 2015 года. Тады я прыйшоў да высновы, што сінадальнасць з'яўляецца адпаведнай інтэрпрэтацыйнай рамкай для разумення іерархічнага служэння. Ухваляючы дакумент 26 кастрычніка, я казаў, што ён не мае строга нарматыўнага характару і што яго рэалізацыя запатрабуе рознага пасярэдніцтва. Аднак гэта не азначае, што ён не абавязвае ўжо цяпер касцёлы рабіць выбар у адпаведнасці з яго інструкцыямі. Мясцовыя касцёлы і групы касцёлаў цяпер закліканы выконваць аўтарытэтныя дырэктывы, змешчаныя ў дакуменце ў сваіх розных кантэкстах. Гэта павінна быць зроблена з дапамогай працэсаў распазнавання і прыняцця рашэнняў, якія адпавядаюць як праву, так і самому дакументу. У заключным прывітанні я таксама дадаў, што патрэбен час, каб магчы дарасці да рашэння, якое закранае ўвесь касцёл. У прыватнасці гэта адносіцца да тэм, даручаных 10 даследчым групам, да якіх могуць далучыцца і іншыя, каб падрыхтаваць неабходныя рашэнні. Завяршэнне 16-й звычайнай генеральнай асамблеі сінода біскупаў не азначае завяршэнне сінадальнага працэсу. Я спасылаюся тут з перакананнем на тое, што я адзначыў на заканчэнне сінадальнага шляху, які прывёў да абвяшчэння Аморіс Летыцыя. Не ўсе дактрынальныя, маральныя або пастырскія дыскусіі павінны праходзіць з удзелам настаўніцкага інстытута касцёла. Безумоўна, у касцёле павінна быць еднасць дактрыны і дзеяння, але гэта не перашкаджае існаванню розных інтэрпрэтацый, пэўных аспектаў вучэння або некаторых высноў, якія вынікаюць з яго. Так будзе адбывацца да таго часу, пакуль дух не прывядзе нас да поўнай праўды. Гэта значыць, пакуль цалкам не ўвядзе нас у таямніцу Хрыста, калі мы зможам бачыць усё ягонымі вачыма. Акрамя таго, у кожнай краіне або рэгіёне можна шукаць рашэнні, больш звязаныя з інкультурацыяй, якая ўлічвае традыцыі і мясцовыя выклікі. Выніковы дакумент змяшчае ўказанні, якія ў святле сваіх асноўных дапушчэнняў
ужо могуць быць прыняты ў мясцовых касцёлах і ў групах касцёлаў, прымаючы пад увагу розныя кантэксты, тое, што ўжо дасягнута і што яшчэ трэба зрабіць, каб усё лепш засвойваць і развіваць стыль, адпаведны місійнаму сінадальнаму касцёлу. У многіх выпадках гаворка ідзе пра тое, каб рэальна ажыццявіць тое, што ўжо прадугледжана дзеючым правам, як лацінскім, так і ўсходнім. У іншых сітуацыях будзе магчымы праз сінадальнае распазнаванне і ў межах магчымасцяў, вызначаных у выніковым дакуменце, творчае ажыўленне новых форм служэння і місійнай справы з адначасовым іх эксперыментальным укараненнем і ацэнкай. У справаздачах, неабходных для візіту ад лімена, кожны біскуп будзе клапаціцца пра тое, каб праінфармаваць, якія выбары былі зроблены ў давераным яму мясцовым касцёле адносна прадпісанняў выніковага дакумента, з якімі цяжкасцямі сутыкнуліся і якія вынікі гэтых дзеянняў. Заданне суправаджаць этап рэалізацыі сінадальнага падарожжа, абапіраючыся на ўказанні, змешчаныя ў выніковым дакуменце, было даручана генеральнаму сакратарыяту сінода у супрацоўніцтве з дыкастэрыямі рымскай курыі. Сінадальны шлях каталіцкага касцёла, таксама натхнёны жаданнем працягваць шлях да поўнага і бачнага адзінства хрысціян, патрабуе, каб дзяленне словам суправаджалася справамі. Няхай Дух Святы, дар уваскрослага, падтрымлівае і вядзе ўвесь касцёл на гэтым шляху. Няхай той, хто з'яўляецца гармоніяй, няспынна амалоджвае касцёл моцай Евангелля, аднаўляе яго і вядзе да дасканалай еднасці з жаніхом. Бо дух і нявеста кажуць Езусу: «Прыйдзі». Ватыкан, 24 лістапада 2024 года. Урачыстасць Езуса Хрыста, валадара сусвету. Францішак. Уводзіны. Езус прыйшоў, стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». Сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Кожны новы крок у жыцці касцёла – гэта вяртанне да крыніцы. Гэта адноўлены вопыт сустрэчы вучняў з уваскрослым у вячэрніку ў велікодны вечар. Як і яны, падчас гэтага сінадальнага сходу, мы таксама адчулі сябе ахопленымі яго міласэрнасцю і прыцягнутымі да яго прыгажосці. Мы адчувалі яго прысутнасць сярод нас, калі размаўлялі ў духу і слухалі адзін аднаго. Прысутнасць таго, хто, удзяляючы Духа Святога, працягвае будаваць сярод свайго народу еднасць, якая устанаўлівае гармонію сярод адрозненняў. Сузіраючы ў Васкрослага, мы памятаем, што у смерць ягоную ахрысціліся. Мы бачылі след яго ран, перамененых новым жыццём, але назаўсёды выгравіраваны ў яго чалавечнасць. Гэта раны, якія працягваюць сыходзіць крывёй у целах многіх братоў і сясцёр, у тым ліку ў выніку нашых уласных дзеянняў. Позірк на Пана не аддаляе нас ад трагедыі гісторыі. Замест гэтага ён адкрывае нашыя вочы на пакуты тых, хто побач з намі. І нас пранізваюць твары ахопленых вайной, перапужаных дзяцей, заплаканых маці, разбураных мараў многіх маладых людзей, бежанцаў, якія сутыкаюцца з жудаснымі падарожжамі, ахвяраў змен клімату і сацыяльнай несправядлівасці. Іх пакуты адгукнуліся сярод нас не толькі праз сродкі масавай камунікацыі, але і праз галасы многіх сярод нас на нашай асамблеі, чыя сем'і і народы былі непасрэдна ўцягнутыя ў гэтыя трагічныя падзеі. У дні, калі мы сабраліся, войны працягвалі выклікаць смерць і разбурэнне, жаданне помсты і страту сумлення. Мы далучаемся да папы Францішка ў яго неаднаразовых закліках да міру, асуджаючы логіку гвалту, нянавісці і помсты і прымаючы на сябе абавязательствы па прасоўванні логікі дыялогу, сяброўства і прымірэння. Сапраўдны і трывалы мір магчымы, і разам мы можам яго пабудаваць. Радасць і надзея, смутак і трывога людзей гэтага часу, асабліва бедных і ўсіх прыгнечаных, зноў сталі радасцю і смуткам усіх нас, вучняў Хрыста.
З 2021 года, калі святы айцец выправіў касцёл у гэтае сінадальнае падарожжа, мы ўсё больш і больш адкрываем яго багацце і плённасць. Мы пачалі з таго, што слухалі, імкнучыся ухапіць у мнагагалоссі тое, што кажа дух касцёлам. Падарожжа пачалося з шырокіх кансультацый з Божым народам у нашых дыяцэзіях і епархіях і працягнулася нацыянальным і кантынентальным этапамі. Генеральны сакратарыят сінода біскупаў пастаянна надаваў новую энергію гэтаму цыклу дыялогу праз падагульняючыя справаздачы і працоўныя дакументы. Цэлебрацыя 16-й звычайнай генеральнай асамблеі сінода біскупаў у 2 сесіях дазволіла нам сёння прадставіць святому айцу і ўсім касцёлам гэтае сведчанне таго, што мы перажылі, і плён нашага распазнавання для адноўленага місійнага імпульсу. На кожным этапе падарожжа характарызавалася мудрасцю пачуцця веры Божага народу. Крок за крокам мы прыйшлі да разумення таго, што ў цэнтры сінода 21-24 на карысць сінадальнага касцёла, камунія, удзел, місія знаходзіцца заклік да радасці і аднаўлення касцёла ў наследаванні Пана, у адданасці служэнню яго місіі і ў пошуку шляхоў да вернасці. Гэты заклік заснаваны на агульнай хроснай ідэнтычнасці. Яна караніцца ў разнастайнасці кантэкстаў, у якіх прысутнічае касцёл, і знаходзіць еднасць у адным айцу, адным Пане і адным духу. Яна кідае выклік усім ахрышчаным без выключэння. Увесь Божы народ з'яўляецца дзеячам абвяшчэння Евангелля. Кожны ахрышчаны пакліканы быць галоўным героем місіі, бо ўсе мы з'яўляемся вучнямі-місіянерамі. Таму сінадальны шлях скіроўвае нас да поўнага і бачнага адзінства хрысціян, пра што сведчыць прысутнасць дэлегатаў іншых хрысціянскіх традыцый. Унутры святога касцёла Божага заквашваецца еднасць, і гэта адбываецца прароча для ўсяго свету. Укаранёны ў традыцыі касцёла, увесь сінадальны шлях праходзіў у святле саборнага настаўніцтва. Другі Ватыканскі сабор сапраўды быў як зерня, кінутае на поле свету і касцёла. Штодзённае жыццё вернікаў, вопыт касцёлаў у кожным народзе і культуры, шматлікія сведчанні святасці і разважанні тэолагаў былі той глебай, на якой яна пусціла карані і вырасла. Сінод 2021-24 працягвае чэрпаць энергію гэтага зерня і развіваць яго патэнцыял, рэалізуючы тое, чаму сабор вучыў пра касцёл як таямніцу і касцёл як Божы народ, пакліканы да святасці праз пастаяннае навяртанне, якое вынікае са слухання Евангелля. У гэтым сэнсе сінадальнае падарожжа з'яўляецца чарговым актам прыняцця сабору, які паглыбляе яго натхненне і аднаўляе яго прароцкую сілу для сучаснага свету. Нельга адмаўляць, што мы сутыкнуліся са стомленасцю, супрацівам зменам і спакусай дазволіць нашым уласным ідэям перамагчы слуханне Евангелля і практыку распазнавання. Тым не менш, міласэрнасць Бога, нашага любячага айца, ачышчае нашы сэрцы, дзякуючы чаму мы можам працягваць гэты шлях. Прызнаючы гэта, мы распачалі другую сесію асамблеі пакутнай вігіліяй, на якой, адчуваючы сорам, прасілі прабачэння за нашыя грахі і ўзнеслі малітвы за ахвяраў зла свету. Мы назвалі нашыя грахі супраць міру, супраць стварэння, супраць карэнных народаў, мігрантаў, дзяцей, жанчын і бедных. Грахі нашай няздольнасці слухаць і шукаць еднасці. Мы дайшлі да новага разумення, а менавіта, што сінадальнасць патрабуе пакаяння і навяртання. У цэлебрацыі сакраменту Божай міласэрнасці мы адчуваем безумоўную любоў. Мы перамагаем жорсткасць сэрца і адкрываемся на еднасць. Вось чаму мы хочам быць міласэрным касцёлам, здольным дзяліцца з усімі прабачэннем і прымірэннем, якія паходзяць ад Бога, чыстай ласкі, для якой мы з'яўляемся не гаспадарамі, а толькі сведкамі. Мы змаглі стаць сведкамі першых плёнаў сінадальнага шляху, распачатага ў 2021 годзе. Найбольш простыя і каштоўныя з якіх выспяваюць у жыцці сем'яў, парафій, рухаў, малых хрысціянскіх супольнасцяў, школ і іншых суполак.
Менавіта тут узрастае практыка размовы ў духу, супольнага распазнавання, дзялення дарамі паклікання і сумеснай адказнасці ў місіі. Сустрэча пробашчаў дазволіла уважліва прыслухацца да багатага вопыту святароў і дапамагчы ім аднавіць іх шлях. Мы ўдзячныя і рады галасам шматлікіх супольнасцяў і вернікаў, якія клапоцяцца аб тым, каб касцёл успрымаўся як месца гасціннасці, надзеі і радасці. Першая сесія асамблеі дала іншыя вынікі. Падагульняючая справаздача прыцягнула ўвагу да ключавых тэм, якія маюць вялікае значэнне для жыцця касцёла. У канцы міжнароднай кансультацыі святы Айцец даручыў гэтыя тэмы даследчым групам, якія складаюцца з пастыраў і экспертаў з усіх кантынентаў, якім было прапанавана працаваць па сінадальнай метадалогіі. Сферы жыцця і місіі касцёла, якія яны ўжо пачалі паглыблена вывучаць, наступныя. Некаторыя аспекты адносін паміж усходнімі каталіцкімі касцёламі і лацінскім касцёлам. Слуханне плачу беднякоў і зямлі. Місія ў лічбавым асяроддзі. Перагляд рацыё фундаменталіс інстытуцыёніс сачардоталіс у місійнай сінадальнай перспектыве. Некаторыя тэалагічныя і кананічныя пытанні адносна канкрэтных службовых форм. Перагляд у місійнай сінадальнай перспектыве дакументаў, якія тычацца адносін паміж біскупамі, кансакраваным жыццём і касцёльнымі асацыяцыямі. Некаторыя аспекты асобы і служэння біскупа, у прыватнасці крытэрыі адбору кандыдатаў у біскупы, судовая функцыя біскупаў, характар і структура візітаў ад лімінам з місійнай сінадальнай перспектывы. Роля папскіх прадстаўнікоў у місійнай сінадальнай перспектыве, тэалагічныя крытэрыі і сінадальныя метадалогіі для сумеснага распазнавання спрэчных дактрынальных, пастырскіх і этычных пытанняў. Прыняцце плёну экуменічнага шляху ў народзе Божым. Акрамя таго, па ўзгадненні з дыкастэрыяй па інтэрпрэтацыі заканадаўчых тэкстаў была створана кананічная камісія для працы над неабходнымі новаўвядзеннямі ў касцёльных нормах. Таксама сімпозіуму канферэнцыі біскупаў Афрыкі і Мадагаскара было даручана распазнаванне адносна пастырскага суправаджэння людзей у палігамных сужэнствах. Праца гэтых груп і камісій паклала пачатак этапу рэалізацыі, узбагаціла працу другой сесіі і будзе дапамагаць святому Айцу у пастырскіх і кіраўніцкіх рашэннях. Сінадальны працэс не завяршаецца з заканчэннем бягучай асамблеі сіноду біскупаў, але таксама ўключае ў сябе этап рэалізацыі. Як члены асамблеі, як сінадальныя місіянеры ў супольнасці, з якой мы паходзім, мы лічым сваім абавязкам спрыяць гэтаму працэсу. Мясцовыя касцёлы просім працягваць сваё штодзённае падарожжа з сінадальнай метадалогіяй, кансультацый і распазнавання, выяўляючы канкрэтныя шляхі і шляхі фармацыі, каб ажыццявіць намацальнае сінадальнае навяртанне ў розных касцёльных кантэкстах, парафіях, інстытутах кансакраванага жыцця, таварыствах апостальскага жыцця, рухах вернікаў, дыяцэзіях, біскупскіх канферэнцыях, групах касцёлаў і іншых. Неабходна таксама планаваць ацэнку прагрэсу, дасягнутага ў плане сінадальнасці і ўдзелу ўсіх ахрышчаных у жыцці касцёла. Мы прапануем канферэнцыям біскупаў і сінодам касцёлаў свайго права вызначыць персанал і рэсурсы для суправаджэння шляху росту ў якасці сінадальнага касцёла ў місіі і падтрымліваць кантакт з генеральным сакратарыятам сінода. Просім сакратарыят і надалей сачыць за сінадальнай якасцю метадаў працы даследчыцкіх груп. Гэты выніковы дакумент, прапанаваны святому Айцу і касцёлам як вынік 16-й генеральнай асамблеі сінода біскупаў, заключае ў сабе ўсе крокі, зробленыя да гэтага часу. Ён аб'ядноўвае важныя паразуменні, якія ўзніклі падчас першай сесіі, уклады, якія паступілі ад касцёлаў у перыяд паміж першай і другой сесіямі, і тое, што выспела, асабліва праз размову ў духу, падчас другой сесіі. У выніковым дакуменце выражаецца ўсведамленне таго, што заклік да місіі з'яўляецца адначасова заклікам да навяртання кожнага мясцовага касцёла і ўсяго касцёла ў адпаведнасці з апостальскай адгартацыяй Евангеліі Гаудіум. Тэкст падзелены на 5 частак. Першая частка пад назвай «Сэрца сінадальнасці»
акрэслівае тэалагічныя і духоўныя асновы, якія асвятляюць і падмацоўваюць тое, што будзе далей. У ёй яшчэ раз выражаецца агульнае разуменне сінадальнасці, якое ўзнікла на першай сесіі, і развіваюцца яго духоўныя і прароцкія перспектывы. Навяртанне пачуццяў, вобразаў і думак, якія жывуць у нашых сэрцах, адбываецца разам з навяртаннем пастырскай і місійнай дзейнасці. Другая частка пад назвай «Разам у адной лодцы» прысвечана навяртанню адносін, якія фарміруюцца ў перапляценні пакліканняў, харызмаў і служэнняў, будаванні хрысціянскай супольнасці і фарміраванні місіі. Трэцяя частка пад назвай «Закінуць сетку» вызначае 3 практыкі, цесна звязаныя паміж сабой: касцёльнае распазнаванне, працэсы прыняцця рашэнняў і культуру празрыстасці, падсправаздачнасці і ацэнкі. У сувязі з гэтым гучыць просьба распачаць працэсы місійнай трансфармацыі, для чаго неабходна тэрмінова абнавіць структуры ўдзелу. Чацвёртая частка пад назвай «Багаты ўлоў» паказвае, як мы можам развіваць новыя формы абмену дарамі і аднаўляць перапляценне сувязяў, якія аб'ядноўваюць нас у касцёле, у той час, калі вопыт укаранёнасці на адным месцы глыбока мяняецца. Затым ідзе 5-я частка «Так і я пасылаю вас», якая дазваляе нам паглядзець на канкрэтны крок, які мы павінны зрабіць, на клопат аб фармацыі ўсіх, Божага народу, усіх як сінадальных місіянераў. Распрацоўка выніковага дакумента накіроўваецца евангельскімі апавяданнямі пра ўваскрасенне. Бег да магілы ў велікодную раніцу і з'яўленне ўваскрослага ў вячэрніку і на беразе возера натхнілі нашае распазнаванне і ўзбагацілі наш дыялог. Мы заклікалі велікодны дар Духа Святога, просячы, каб Ён навучыў нас, што мы павінны рабіць, і паказаў нам супольны шлях наперад. Гэтым дакументам асамблея прызнае і сведчыць, што сінадальнасць, канстытутыўнае вымярэнне касцёла ўжо з'яўляецца часткай вопыту многіх нашых супольнасцяў. У той жа час ён прапануе шляхі, па якіх трэба ісці, практыкі, якія трэба рэалізаваць, і гарызонты, якія трэба даследаваць. Святы Айцец, які склікаў касцёл на сінод, наставіць касцёлы, даручаныя пастырскай апецы біскупаў, як працягваць наш шлях, падмацаваны надзеяй, якая не асароміць. Частка 1. Сэрца сінадальнасці. Пакліканае Духам Святым да навяртання. У першы дзень тыдня Марыя Магдалена прыйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і ўбачыла, што камень адсунуты ад магілы. Тады пабегла і прыйшла да Сымона Пятра і да другога вучня, якога любіў Езус. Велікоднай раніцай мы сустракаем 3 вучняў: Марыю Магдалену, Сымона Пятра і вучня, якога любіў Езус. Кожны з іх шукае Пана па-свойму. Кожны мае сваю ўласную ролю ў тым, каб запаліць святло надзеі. Марыя Магдалена так кіруецца любоўю, што першай аказваецца каля магілы. Папярэджаныя ёю, Пётр і любімы вучань накіроўваюцца да магілы. Любімы вучань імчыцца да магілы з усёй сілай маладосці. Ён уважліва глядзіць. Ён першы разумее, але дазваляе Пятру прыбыць першым, як таму, хто з'яўляецца старэйшым, каму даручана адказнасць за кіраванне. Пётр, абцяжараны сваім адрачэннем ад Пана, сустракаецца з міласэрнасцю, якой ён будзе служыць у касцёле. Марыя застаецца ў садзе. Яна чуе, як яе клічуць па імені. Яна пазнае Пана. Ён даручае ёй абвясціць яго ўваскрасенне супольнасці вучняў. Па гэтай прычыне касцёл прызнае яе апосталкай апосталаў. Іх узаемазалежнасць прадстаўляе сабой сутнасць сінадальнасці. Касцёл існуе для таго, каб сведчыць у свеце аб самым вырашальным моманце ў гісторыі — у васкрасенні Езуса. Уваскрослы Хрыстус нясе мір свету і дае нам дар свайго духа. Жывы Хрыстус з'яўляецца крыніцай сапраўднай свабоды, падмуркам надзеі, якая не асароміць, адкрыццём сапраўднага аблічча Бога і канчатковага прызначэння чалавецтва.
Евангелле кажа нам, што каб увайсці ў велікодную веру і стаць яе сведкамі, неабходна прызнаць уласную ўнутраную пустэчу, цемру страху, сумнення і граху. Тым не менш, тыя, хто сярод цемры знаходзіць у сабе смеласць адправіцца на пошукі, выяўляюць, што шукаюць іх саміх. Іх клічуць па імені, прапануюць прабачэнне і, у сваю чаргу, пасылаюць да сваіх братоў і сясцёр. Касцёл як Божы народ і таямніца еднасці. Ідэнтычнасць Божага народу вынікае з хросту ў імя Айца і Сына і Духа Святога. Гэтая ідэнтычнасць перажываецца як пакліканне да святасці і пасланне на місію, якая запрашае ўсе народы прыняць дар збаўлення. Місійны сінадальны касцёл бярэ пачатак з хросту, у якім Хрыстус апранае нас у сябе і дазваляе нам нарадзіцца з духа, як дзецям Божым. Усё хрысціянскае існаванне мае сваю крыніцу і гарызонт у таямніцы Тройцы, якая нараджае ў нас дынамізм веры, надзеі і любові. Аднак Богу спадабалася асвячаць і збаўляць людзей не паасобку, выключыўшы ўсякую ўзаемасувязь паміж імі, а ўтварыць з іх народ, які б пазнаваў яго ў праўдзе і свята служыў яму. Еўхарыстыя, крыніца камуніі і еднасці, няспынна сілкуе Божы народ на шляху да валадарства. Адзін ёсць хлеб, адно цела, мы многія. Бо мы ўсе саўдзельнікі аднаго хлеба. Касцёл, які сілкуецца сакраментам цела і крыві Пана, утвараецца як яго цела. Вы ж цела Христовае, а паасобку члены. Ажыўлены ласкай, касцёл з'яўляецца храмам Духа Святога. Дух ажыўляе і будуе яго, робячы ўсіх нас жывымі камянямі духоўнага будынка. Сінадальны працэс, сабраны з кожнага племені, мовы, народа і нацыі і пражыты ў розных кантэкстах і культурах, даў нам духоўны смак таго, што значыць быць народам Божым. Божы народ ніколі не з'яўляецца простай сумай ахрышчаных. Гэта супольны і гістарычны суб'ект сінадальнасці і місіі, які яшчэ пілігрымуе ў часе і ўжо знаходзіцца ў еднасці з касцёлам у нябёсах. У розных кантэкстах, дзе ўкараніліся мясцовыя касцёлы, Божы народ абвяшчае і сведчыць аб добрай навіне аб збаўленні. Знаходзячыся ў свеце і для свету, ён крочыць разам з усімі народамі зямлі ў дыялогу з іх рэлігіямі і культурамі, распазнаючы ў іх зерне слова, ідучы да валадарства. Нас, далучаных да Божага народу праз веру і хрост, падтрымліваюць і суправаджаюць Панна Марыя, знак пэўнай надзеі і суцяшэння, апосталы, тыя, хто даў сведчанне сваёй веры аж да ахвяравання сваім жыццём, а таксама святыя ўсіх часоў і мясцін. У святым Божым народзе, якім з'яўляецца касцёл, супольнасць вернікаў, з'яўляецца адначасова супольнасцю касцёлаў, якая выяўляецца ў супольнасці біскупаў па прычыне вельмі старажытнага прынцыпу, што касцёл у біскупе, а біскуп у касцёле. Пан паставіў апостала Пятра і яго наступнікаў на службу гэтай разнастайнай супольнасці. Дзякуючы служэнню Пятра, біскуп Рыма з'яўляецца трывалай і бачнай крыніцай і падмуркам еднасці касцёла. У сэрцы Бога ёсць асаблівае месца для ўбогіх, маргіналізаваных і выключаных. Таму яны знаходзяцца ў цэнтры касцёла. Уся хрысціянская супольнасць паклікана распазнаваць у тых, хто стаў бедным, аблічча і цела Хрыста, які, хоць і быў багатым, стаў бедным дзеля нас, каб мы ўзбагаціліся ягоным убоствам. Пераважны выбар на карысць бедных выразна праяўляецца ў хрысталагічнай веры. Непасрэднае веданне церпячага Хрыста, якім валодаюць бедныя, робіць іх вестунамі збаўлення, атрыманага ў дар і сведкамі радасці Евангелля. Касцёл пакліканы быць бедным разам з беднымі, якія часта складаюць большасць вернікаў, слухаць іх, вучыцца разам распазнаваць харызмы, якія яны атрымліваюць ад духа. Касцёл таксама павінен навучыцца прызнаваць іх дзеячамі евангелізацыі. Хрыстус – святло народаў, і гэтае святло ззяе на абліччы касцёла, нават калі ён пазначаны крохкасцю чалавечага стану, азмрочанага грахом. Касцёл атрымлівае ад Хрыста дар і адказнасць быць дзейснай закваскай у сувязях,
адносінах і сваяцтве чалавечай сям'і, сведчачы пра сэнс і мэту свайго падарожжа ў свеце. Касцёл бярэ на сябе гэтую адказнасць сёння ў час, калі пануе крызіс удзелу. Гэта значыць, калі людзі не адчуваюць сябе ўдзельнікамі або дзеючымі асобамі з агульным лёсам, а таксама ў час індывідуалістычнага разумення шчасця і збаўлення. Пакліканне і прарочае служэнне Касцёла заключаецца ў сведчанні Божаму плану аб'яднання ўсяго чалавецтва з сабою у свабодзе і камуніі. Касцёл – гэта валадарства Хрыста, якое ўжо цяпер прысутнічае ў таямніцы, і парастак і пачатак гэтага валадарства на зямлі. Таму ён крочыць разам з усім чалавецтвам, моцна адданы справядлівасці і міру, чалавечай годнасці і агульнаму дабру. Усё гэта ў той час, калі ён тужыць па цалкам дасканалым валадарстве, калі Бог будзе ўсё ва ўсім. Сакраментальныя карані Божага народу. Сінадальнае падарожжа Касцёла прывяло нас да таго, каб нанава адкрыць карані розных харызмаў пакліканняў і служэнняў. Бо ўсе мы ў адным духу ахрышчаныя ў адно цела, і ўсе напоўненыя адным духам. Хрост з'яўляецца асновай хрысціянскага жыцця, таму што ён уводзіць усіх у найвялікшы дар, у дар быць дзецьмі Божымі, гэта значыць удзельнічаць у адносінах Езуса з Айцом у духу. Няма нічога вышэйшага за гэтую годнасць хросту, якая ўдзяляецца аднолькава кожнаму чалавеку, праз якую мы запрошаны апрануцца ў Хрыста і быць прышчэпленымі да Яго. Як галінкі адной лазы. Імя хрысціяніна, якім мы маем гонар называцца, утрымлівае ў сабе ласку, якая з'яўляецца асновай нашага жыцця і дазваляе нам ісці разам, як браты і сёстры. Праз хрост Божы народ удзельнічае таксама ў прароцкім служэнні Хрыста, пашыраючы жывое сведчанне пра Яго, асабліва жыццём веры і любові. Намашчэнне Духам Святым, атрыманае падчас хросту, дазваляе ўсім вернікам валодаць інстынктам праўды Евангелля. Мы называем гэта сенсус фідей. Гэты інстынкт заключаецца ў пэўнай прыроджанай знаёмасці з боскай рэчаіснасцю, заснаванай на тым, што ў Духу Святым ахрышчаныя становяцца ўдзельнікамі боскай натуры. З гэтага ўдзелу вынікае здольнасць інтуітыўна спасцігаць у супольнасці Касцёла тое, што адпавядае праўдзе аб'яўлення. Вось чаму Касцёл упэўнены, што святы Божы народ не можа памыляцца ў справах веры і маралі. Гэтую асаблівую ўласцівасць яны праяўляюць, калі дэманструюць усеагульную згоду ў справах веры і маралі. Ажыццяўленне сенсус фідей нельга блытаць з грамадскай думкай. Яно заўсёды спалучаецца з распазнаваннем пастыраў на розных узроўнях касцёльнага жыцця, як паказалі розныя ўзаемазвязаныя фазы сінадальнага працэсу. Сенсус фідей мае на мэце дасягнення кансэнсусу вернікаў, які з'яўляецца надзейным крытэрыем для вызначэння прыналежнасці пэўнай дактрыны або практыкі да апостальскай веры. Праз хрост усе хрысціяне ўдзельнічаюць у сенсус фідей. Такім чынам, хрост з'яўляецца не толькі асновай сінадальнасці, але і асновай экуменізму. Шлях сінадальнасці, па якім падарожнічае каталіцкі касцёл, з'яўляецца і павінен быць экуменічным, як і экуменічны шлях з'яўляецца сінадальным. Экуменізм – гэта перш за ўсё справа духоўнага аднаўлення. Ён патрабуе працэсаў пакаяння і залечвання ўспамінаў аб мінулых ранах, а таксама, калі неабходна, пошуку мужнасці для братэрскага выпраўлення ў духу евангельскай любові. На асамблеі прагучалі глыбокія сведчанні хрысціян розных касцёльных традыцый, злучаных сяброўствам і малітвай, якія жывуць разам у супольнасці, аддаюцца служэнню тым, хто жыве ў розных формах беднасці і клапоцяцца пра наш агульны дом. У многіх рэгіёнах свету існуе перш за ўсё экуменізм крыві. Хрысціяне рознага паходжання разам аддаюць сваё жыццё за веру ў Езуса Хрыста. Сведчанне іх мучаніцкай смерці больш красамоўнае за любое слова. Еднасць паходзіць ад крыжа Пана. Хрост больш поўна разумеецца ў кантэксце хрысціянскага ўтаямнічання. Гэта значыць шляху, па якім Пан праз служэнне Касцёла уводзіць нас у пасхальную веру і далучае да трынітарнай і касцёльнай еднасці.
Гэтае падарожжа прымае істотна розныя формы ў залежнасці ад узросту, у якім распачынаецца, мае розныя акцэнты, уласцівыя ўсходняй і заходняй традыцыям, і ўключае асаблівасці кожнага мясцовага касцёла. Утаямнічанне прыводзіць кожнага чалавека ў кантакт з вялікай разнастайнасцю пакліканняў і касцёльных служэнняў. Яны ўвасабляюць міласэрнае аблічча касцёла, які як маці вучыць сваіх дзяцей хадзіць, ідучы побач з імі. Касцёл прыслухоўваецца да тых, хто праходзіць праз утаямнічанне, адказваючы на іх сумневы і пытанні, і ўзбагачаецца навізной, якую кожны чалавек уносіць праз сваю гісторыю і культуру. Практыкуючы гэтую пастырскую дзейнасць, хрысціянская супольнасць перажывае, часта ад таго не ўсведамляючы, першую форму сінадальнасці. На шляху хрысціянскага ўтаямнічання сакрамент канфірмацыі ўзбагачае жыццё вернікаў асаблівым праліццём духа, каб яны сталі сведкамі веры. Дух, якім быў напоўнены Езус, які намасціў яго і паслаў абвяшчаць Евангелле, гэта той самы дух, які праліваецца на вернікаў. Гэтае асвячальнае намашчэнне замацоўвае іх прыналежнасць да Бога. Таму канфірмацыя, якая робіць ласку пяцідзясятніцы прысутнай у жыцці ахрышчанага і супольнасці, з'яўляецца каштоўным дарам. Яна аднаўляе ў нас цуд касцёла, абуджанага агнём місіі, які з адвагай выходзіць на вуліцы свету са здольнасцю быць зразумелым усім народам і культурам. Усе вернікі пакліканы ўнесці свой уклад у гэту імпэт, прымаючы харызмы, якія дух багата раздзяляе кожнаму і абавязваючыся з пакорай і творчай вынаходлівасцю паставіць іх на службу Божаму валадарству. Эўхарыстычная цэлебрацыя, асабліва ў нядзелю, з'яўляецца першым і асноўным спосабам сходу і сустрэчы святога Божага народу. Цэлебрацыя Эўхарыстыі азначае і будуе еднасць касцёла. У поўным свядомым і актыўным удзеле ўсіх вернікаў, у прысутнасці розных служэнняў і пад старшынствам біскупа або прэзбітэра становіцца бачнай хрысціянская супольнасць, праз якую здзяйсняецца дыферэнцыраваная суадказнасць усіх за выкананне місіі. Таму касцёл, цела Хрыста, вучыцца ў Эўхарыстыі спалучаць еднасць і разнастайнасць. Еднасць касцёла і множнасць эўхарыстычных сходаў, адзінства сакраментальнай таямніцы і разнастайнасць літургічных традыцый, адзінства цэлебрацыі і множнасць пакліканняў, харызмаў і служэнняў. Эўхарыстыя перш за ўсё паказвае, што гармонія, створаная духам, не з'яўляецца аднастайнасцю, і што кожны касцёльны дар прызначаны для агульнага дабра ўсіх. Кожная цэлебрацыя Эўхарыстыі з'яўляецца таксама выразам жадання і заклікам да не да канца яшчэ бачнай еднасці ўсіх ахрышчаных. Калі цэлебрацыя нядзельнай Эўхарыстыі, нягледзячы на жаданне, не ўяўляецца магчымай, супольнасць збіраецца вакол цэлебрацыі слова, дзе ў любым выпадку прысутнічае Хрыстус. Існуе цесная сувязь паміж сінаксісам і сінодам, паміж эўхарыстычным сходам і сінадальным сходам. У абодвух выпадках, хаця і ў розных формах, спаўняецца абяцанне Езуса прысутнічаць там, дзе двое ці трое сабраныя ў яго імя. Сінадальныя сходы – гэта падзеі, якія святкуюць еднасць Хрыста з яго касцёлам праз дзеянне духа. Гэта дух забяспечвае еднасць касцёльнага цела Хрыста як на эўхарыстычным сходзе, так і на сінадальным сходзе. Літургія – гэта слуханне Божага Слова і адказ на яго запаветную ініцыятыву. Падобным чынам, сінадальны сход з'яўляецца слуханнем гэтага ж слова, якое гучыць як у знаках часу, так і ў сэрцах вернікаў. А таксама адказам сходу, які распазнае Божую волю, каб рэалізаваць яе. Паглыбленне сувязі паміж літургіяй і сінадальнасцю дапаможа ўсім хрысціянскім супольнасцям у разнастайнасці іх культур і традыцый прыняць тыя стылі цэлебрацыі, якія робяць бачным аблічча сінадальнага касцёла. З гэтай мэтай мы заклікаем заснаваць спецыяльную даследчую групу, якой была б даручана разважаць над тым, як зрабіць літургічныя цэлебрацыі лепшым выразам сінадальнасці. Яна магла б таксама разгледзець тэму прапаведавання на літургічных цэлебрацыях, а таксама распрацоўку катэхетычных рэсурсаў па сінадальнасці з містагагічнай перспектывы.
Сэнс і вымярэнне сінадальнасці. Тэрміны сінадальнасць і сінадальны паходзяць са старажытнай і пастаяннай касцёльнай практыкі сінодаў. Згодна з традыцыяй усходняга і заходняга касцёлаў, слова сінод адносіцца да інстытутаў і падзей, якія з цягам часу прымалі розныя формы, уключаючы ў сябе мноства дзеючых асоб і удзельнікаў. Нягледзячы на гэтую разнастайнасць, іх аб'ядноўвае тое, што яны збіраюцца разам, каб весці дыялог, распазнаваць і прымаць рашэнні. Дзякуючы вопыту апошніх гадоў, значэнне гэтых тэрмінаў стала больш зразумелым, і тое, што яны абазначаюць, перажываецца больш жыва. Яны сталі яшчэ больш асацыявацца з жаданнем касцёла, які быў бы бліжэй да людзей і быў бы больш звязаны з адносінамі, касцёла, які быў бы Божым домам і сям'ёй. Падчас сінадальнага падарожжа мы сталі сведкамі плённага збліжэння адносна значэння сінадальнасці, якое ляжыць у аснове гэтага дакумента. Сінадальнасць – гэта сумеснае падарожжа хрысціян разам з Хрыстом і да Божага валадарства у еднасці з усім чалавецтвам. Скіраваная да місіі, сінадальнасць прадугледжвае збіранне на ўсіх узроўнях касцёла для ўзаемнага слухання, дыялогу і супольнага распазнання. Яна таксама прадугледжвае дасягненне кансэнсусу як выразу таго, што Хрыстус робіць сябе прысутным як той, хто жывы ў духу. Акрамя таго, яна заключаецца ў прыняцці рашэнняў у адпаведнасці з дыферэнцыраванай суадказнасцю. У гэтым сэнсе мы можам лепш зразумець, што значыць выраз, што сінадальнасць з'яўляецца канстытутыўным вымярэннем касцёла. Кажучы простымі і сціслымі словамі, сінадальнасць – гэта шлях духоўнага аднаўлення і структурнай рэформы, які дазваляе касцёлу быць больш сумесным і місійным, каб ён мог крочыць з кожным мужчынам і жанчынай, выпраменьваючы святло Хрыста. Рысы сінадальнага місійнага і міласэрнага касцёла мы бачым у поўным святле у Панне Марыі, Маці Хрыста, касцёла і чалавецтва. Яна з'яўляецца вобразам касцёла, які слухае, моліцца, разважае, вядзе дыялог, суправаджае, распазнае, вырашае і дзейнічае. Ад яе мы вучымся майстэрству слухання, уважлівасці да Божай волі, паслухмянасці Божаму слову і гатоўнасці выслухаць патрэбы бедных і вырушыць у дарогу. Мы таксама вучымся любові, якая імкнецца дапамагчы тым, хто жыве ў нястачы, і песні праслаўлення, якая радуецца ў духу. Па гэтай прычыне, як казаў святы Павел VI, дзеянне касцёла ў свеце можна параўнаць з пашырэннем клопату Марыі. У прыватнасці, сінадальнасць абазначае тры розныя аспекты жыцця касцёла. У першую чаргу яна адносіцца да асаблівага стылю, які характарызуе жыццё і місію касцёла, выражаючы яго прыроду як Божага народа, які падарожнічае разам і збіраецца на сходах, скліканых Панам Езусам у моцы Духа Святога, каб абвяшчаць Евангелле. Сінадальнасць павінна выяўляцца ў звычайным ладзе жыцця і працы касцёла. Гэта модус вівенді et операнді, дзейнічае праз супольнасць, якая слухае слова і цэлебруе Эўхарыстыю, праз братэрства камуніі, праз суадказнасць і ўдзел усяго Божага народу ў яго жыцці і місіі, на ўсіх узроўнях і з адрозненнем розных паслуг і роляў. Б. Па-другое, у больш канкрэтным сэнсе, які вызначаецца з тэалагічнага і кананічнага пункту гледжання, сінадальнасць абазначае тыя структуры і касцёльныя працэсы, у якіх сінадальная прырода касцёла выяўляецца на інстытуцыянальным узроўні, але аналагічна на розных узроўнях – мясцовым, рэгіянальным і паўсюдным. Гэтыя структуры і працэсы афіцыйна знаходзяцца на службе касцёлу, які павінен знайсці шлях ісці наперад, слухаючы Духа Святога. Ц. Па-трэцяе, сінадальнасць абазначае праграму тых сінадальных мерапрыемстваў, на якія касцёл склікаецца кампетэнтнай уладай у адпаведнасці са спецыфічнымі працэдурамі, устаноўленымі касцёльнай дысцыплінай, рознымі спосабамі, уключаючы ўвесь Божы народ на мясцовым, рэгіянальным і паўсюдным узроўнях, пад старшынствам біскупаў у калегіяльнай еднасці з біскупам Рыма, каб распазнаць шлях наперад і іншыя канкрэтныя пытанні,
а таксама прыняць канкрэтныя рашэнні і ўказанні з мэтай выканання сваёй евангелізацыйнай місіі. У кантэксце эклезіялогіі сабору ў дачыненні да Божага народа паняцце камуніі выражае глыбокую сутнасць таямніцы і місіі Касцёла. Гэтая таямніца мае сваю крыніцу ў вяршыні, ў цэлебрацыі, Еўхарыстыі, гэта значыць у еднасці з Тройцай і ў еднасці паміж людзьмі, якая рэалізавалася ў Хрысце праз Духа Святога. На гэтым фоне сінадальнасць – гэта асаблівы модус вівенді ад операнді Касцёла, Божага народу, які раскрывае і надае сутнасць яго існаванню як камуніі, калі ўсе яго члены падарожнічаюць разам, збіраюцца на сходах і прымаюць актыўны ўдзел у яго евангелізацыйнай місіі. Сінадальнасць не з'яўляецца самамэтай. Наадварот, яна служыць місіі, якую Хрыстос даручыў Касцёлу у духу. Евангелізацыя з'яўляецца асноўнай місіяй Касцёла, гэта ласка і пакліканне ўласцівае Касцёлу, яго найглыбейшая тоеснасць. Знаходзячыся блізка да ўсіх асоб без адрознення, прапаведуючы і навучаючы, хрысцячы і цэлебруючы Еўхарыстыю і сакрамент паяднання, усе мясцовыя касцёлы і ўвесь касцёл канкрэтна адказваюць на наказ Пана абвяшчаць Евангелле ўсім народам. Шануючы ўсе харызмы і паслугі, сінадальнасць дазваляе Божаму народу абвяшчаць і сведчыць аб Евангеллі жанчынам і мужчынам любога месца і часу, робячы сябе бачным сакраментам сяброўства і адзінства ў Хрысце, жаданага Богам. Сінадальнасць і місія цесна звязаны. Місія асвятляе сінадальнасць, а сінадальнасць падштурхоўвае да місіі. Аўтарытэт пастыраў – гэта своеасаблівы дар Духа Хрыста галавы для будавання ўсяго цела. Гэты дар звязаны з сакраментам пасвячэння, які далучае пастыраў да Хрыста, галавы пастыра і слугі, і ставіць іх на службу святому Божаму народу, каб захоўваць апостальства, абвяшчэння і спрыяць касцёльнай камуніі на ўсіх узроўнях. Сінадальнасць прапануе найбольш адпаведную інтэрпрэтацыйную аснову для разумення самога іерархічнага служэння і забяспечвае правільны кантэкст для разумення мандата, які Хрыстос дае пастырам у Духу Святым. Такім чынам, сінадальнасць запрашае ўвесь касцёл, у тым ліку тых, хто выконвае ўладу, да навяртання і рэформы. Еднасць як гармонія. Чалавечае стварэнне, маючы духоўную прыроду, рэалізуецца ў міжасабовых адносінах. Чым больш праўдзіва перажывае іх, тым больш сталее яго асабістая тоеснасць. Чалавек ацэньвае сябе не ў ізаляцыі, але праз наладжванне адносінаў з іншымі, а таксама з Богам. Таму важнасць гэтых адносінаў набывае фундаментальны характар. Сінадальны касцёл мы пазнаём праз квітнеючыя міжасабовыя адносіны, якія вынікаюць з узаемнай любові, якая складае новую запаведь, пакінутую Езусам сваім вучням. Касцёл, як народ, з'яднаны еднасцю Айца і Сына і Духа Святога, можа сведчыць аб сіле адносін, укаранёных у Тройцы, асабліва там, дзе індывідуалізм пранікае ў культуру і грамадства. Адрозненні, якія існуюць у кожнай хрысціянскай супольнасці ў залежнасці ад узросту, паклікання, полу, прафесій і сацыяльнай прыналежнасці, даюць магчымасць для сустрэчы з іншасцю, неабходны для асабістага росту і сталасці. Сем'і, якія сабор называе як бы хатнім касцёлам, з'яўляюцца галоўным кантэкстам, у якім мы вучымся жыць багаццем адносін паміж асобамі, аб'яднанымі ў іх разнастайнасці, характару, полу, узросту і ролі. У сем'ях мы вучымся спазнаваць асноўныя практыкі, неабходныя для сінадальнага касцёла. Нягледзячы на рэчаіснасць зламанасці і пакут, якія перажываюць сем'і, яны застаюцца месцамі, дзе мы вучымся абменьвацца дарамі любові, даверу, прымірэння, прабачэння і разумення. Тут мы даведваемся, што мы роўныя ў годнасці і створаны для ўзаемнасці, што нас трэба слухаць і што мы ўмеем слухаць. Тут мы ўпершыню вучымся распазнаваць і вырашаць разам, прымаць і выкарыстоўваць уладу, якая з'яўляецца любячай і жыватворчай, а таксама несці суадказнасць і падсправаздачнасць. Сем'і гуманізуюць людзей праз адносіны паміж мы і ў той жа час спрыяюць законным адрозненням кожнага чалавека. Сінадальны працэс паказаў, што Дух Святы пастаянна кліча з Божага народу мноства розных харызм і паслуг,
Таксама ў будове хрыстовага цела існуе разнастайнасць частак і функцый. Той самы дух удзяляе дзеля карысці касцёла свае разнастайныя дары паводле свайго багацця і згодна з патрэбамі служэння. Таксама ўзнікла жаданне пашыраць магчымасці ўдзелу і выканання дыферэнцыраванай сумеснай адказнасці ўсіх ахрышчаных, мужчын і жанчын. У сувязі з гэтым, аднак, прычынай смутку з'яўляецца адсутнасць удзелу такой колькасці членаў Божага народу ў гэтым шляху касцёльнага аднаўлення. Было таксама выражана пачуццё смутку з нагоды шырока распаўсюджанай у касцёле цяжкасці у поўным пражыванні квітнеючых адносін паміж мужчынамі і жанчынамі, паміж рознымі пакаленнямі, а таксама паміж асобамі і групамі з рознымі культурнымі і сацыяльнымі ўмовамі. Асаблівую заклапочанасць у гэтым плане павінны выклікаць тыя людзі, якія сталі беднымі, і тыя, хто аказаўся выключаны. Акрамя таго, сінадальны працэс падкрэсліў духоўную спадчыну мясцовых касцёлаў, у якіх і з якіх існуе каталіцкі касцёл, і неабходнасць спалучэння іх вопыту. У сілу каталіцкасці паасобныя часткі прыносяць уласныя дары іншым часткам і ўсяму касцёлу, так што і цэлыя, і паасобныя часткі ўзрастаюць праз узаемасувязь усіх і праз імкненне да паўнаты ў еднасці. Служэнне наступніка Пятра апякуецца правамоцнай разнастайнасцю і ў той жа час сочыць, каб адметнасць не шкодзіла еднасці, а хутчэй служыла ёй. Увесь касцёл заўсёды складаўся з мноства народаў і моў, пакліканняў, харызмаў і служэнняў на службе агульнаму дабру, а таксама мясцовых касцёлаў. У сваю чаргу, гэтыя мясцовыя касцёлы заўсёды мелі свае ўласныя абрады і дысцыпліну, а таксама сваю адметную тэалагічную і духоўную спадчыну. Адзінства гэтай разнастайнасці рэалізуецца Хрыстом, краевугольным каменем і Святым Духам, крыніцай усякай гармоніі. Гэтае адзінства ў разнастайнасці і ёсць менавіта тое, што разумеецца пад каталіцкасцю касцёла. Багацце множнасці касцёлаў свайго права, падкрэсленае сінадальным працэсам, з'яўляецца прыкметай менавіта гэтай каталіцкасці. Асамблея просіць, каб мы працягвалі ісці шляхам сустрэчы, узаемнага разумення і абмену дарамі, якія сілкуюць еднасць касцёла касцёлаў. Сінадальнае аднаўленне спрыяе разуменню мясцовых кантэкстаў як месца, дзе выяўляецца і спаўняецца паўсюдны заклік Бога. Гэта заклік быць часткай Божага народу, удзельнічаць у Божым валадарстве, якое ёсць справядлівасць, спакой і радасць у Духу Святым. Тым самым розныя культуры могуць спасцігнуць адзінства, якое ляжыць у аснове іх множнасці, і стаць адкрытымі на перспектыву абмену дарамі. Адзінства касцёла – гэта не аднастайнасць, а арганічнае спалучэнне законнай разнастайнасці. Ёсць мноства спосабаў, якімі выражаецца пасланне збаўлення. Гэта дапамагае пазбегнуць звядзення гэтага паслання да адзінага разумення жыцця касцёла і тэалагічных, літургічных, пастырскіх і дысцыплінарных формаў, якія яно прымае. Ацэнка кантэкстаў, культур і разнастайнасці, а таксама ўзаемаадносін паміж імі, з'яўляецца ключом да росту місійнага сінадальнага касцёла і да шляху, натхнёнага Духам Святым, да бачнага адзінства хрысціян. Мы зноў пацвярджаем імкненне каталіцкага касцёла працягваць і інтэнсіфікаваць экуменічны шлях з іншымі хрысціянамі у сілу нашага супольнага хросту і ў адказ на заклік жыць разам у камуніі і еднасці паміж вучнямі, аб якіх Хрыстус маліўся на апошняй вячэры. Асамблея з радасцю і ўдзячнасцю вітае прагрэс у экуменічных адносінах за апошнія 60 гадоў, а таксама дыялогавыя дакументы і дэкларацыі, якія выражаюць агульную веру. Удзел братэрскіх дэлегатаў узбагаціў працу асамблеі, і мы з нецярпеннем чакаем наступных крокаў на шляху да поўнай еднасці праз уключэнне плёнаў экуменічнага шляху ў касцёльную практыку. У кожным месцы на зямлі хрысціяне жывуць побач з людзьмі, якія не ахрышчаны, але служаць Богу, практыкуючы іншую рэлігію. Мы ўрачыста молімся за іх у літургіі Вялікай Пятніцы і разам з імі імкнёмся будаваць лепшы свет, просячы адзінага Бога вызваліць свет ад зла, якое яго ахоплівае. Дыялог, сустрэча і абмен дарамі, характэрныя для сінадальнага касцёла,
з'яўляюцца заклікам адкрыцца на адносіны з іншымі рэлігійнымі традыцыямі, з мэтай усталявання сяброўства, міру, згоды і дзялення духоўнымі і маральнымі каштоўнасцямі і вопытам у духу праўды і любові. У некаторых рэгіёнах хрысціяне, якія наладжваюць блізкія адносіны з прадстаўнікамі іншых рэлігій, падвяргаюцца пераследу. Асамблея заахвочвае іх трываць з пачуццём надзеі. Множнасць рэлігій і культур, разнастайнасць духоўных і тэалагічных традыцый, рознасць дароў духа і заданняў супольнасці, а таксама разнастайнасць узросту, полу і сацыяльнай прыналежнасці ў касцёле з'яўляецца запрашэннем да кожнага чалавека прызнаць сваё асаблівае становішча, супрацьстаяць спакусе быць у цэнтры і адкрыцца на прыняцце іншых перспектыў. Кожны можа ўнесці свой асаблівы і незаменны ўклад у выкананне нашай агульнай справы. Сінадальны касцёл можна апісаць вобразам аркестра. Разнастайнасць інструментаў неабходная, каб даць жыццё прыгажосці і гармоніі музыкі, у якой голас кожнага захоўвае свае адметныя рысы на службе агульнай місіі. Такім чынам выяўляецца гармонія, якую стварае ў касцёле дух, той, хто асабіста з'яўляецца гармоніяй. Сінадальная духоўнасць. Размова ў духу – гэта інструмент, які, нягледзячы на свае абмежаванні, дазваляе слухаць, каб распазнаць, што кажа дух касцёла. Яе практыка выклікае радасць, трапятанне і ўдзячнасць і ўспрымаецца як шлях аднаўлення, які перамяняе людзей, групы і касцёл. Слова «размова» выражае больш, чым просты дыялог. Яно пераплятае думкі і пачуцці, ствараючы супольную жыццёвую прастору. Таму можна сказаць, што ў размове адбываецца навяртанне. Гэта антрапалагічная рэчаіснасць розных народаў і культур, якія збіраюцца разам у салідарнасці, каб вырашаць жыццёва важныя для грамадства справы. Ласка даводзіць гэты чалавечы вопыт да плёну. Размаўляць у духу азначае перажываць вопыт удзелу ў святле веры і шукаць Божую волю ў евангельскай атмасферы, у якой можна пачуць беспамылковы голас Святога Духа. Патрэба ўнутры касцёла ў аздараўленні, прымірэнні і аднаўленні даверу гучала на кожным этапе сінадальнага працэсу, асабліва ў святле шматлікіх скандалаў, звязаных з рознымі відамі злоўжыванняў. Яна таксама прагучала на фоне падобных злоўжыванняў у грамадстве. Касцёл пакліканы ставіць у цэнтр свайго жыцця і дзейнасці той факт, што ў Хрысце праз хрост мы давераны адзін аднаму. Прызнанне гэтай глыбокай рэальнасці становіцца святым абавязкам, які дазваляе нам распазнаваць памылкі і аднаўляць давер. Божы народ мае місійны абавязак ісці гэтым шляхам у нашым свеце, і мы павінны заклікаць да гэтага дару звыш. Ісці гэтым шляхам – гэта таксама акт справядлівасці. Імкненне да гэтага з'яўляецца плёнам сінадальнага аднаўлення. Сінадальнасць як прароцтва ў сучасным свеце. Сінадальны стыль, які практыкуецца з пакорай, дазваляе касцёлу быць прароцкім голасам у сучасным свеце. Сінадальны касцёл – гэта як штандар, узняты сярод народаў. Мы жывём у эпоху, адзначаную ўсё большай няроўнасцю. Расце расчараванне ў традыцыйных мадэлях кіравання, расчараванне ў функцыянаванні дэмакратыі, узмацненне аўтакратычных і дыктатарскіх тэндэнцый і перавага рынкавай мадэлі без уліку ўразлівасці людзей і стварэння. Спакуса можа заключацца ў вырашэнні канфліктаў сілай, а не дыялогам. Сапраўдныя практыкі сінадальнасці дазваляюць хрысціянам быць крытычным і прароцкім голасам супраць пануючай культуры. Тым самым мы можам унесці адметны ўнёсак у пошук адказаў на многія выклікі, з якімі сутыкаюцца нашы сучасныя грамадствы у будаванні агульнага дабра. Сінадальны спосаб перажывання адносін і сінадальная форма сведчання прапануюцца грамадству. Гэта таксама спосаб адказаць на чалавечую патрэбу быць прынятым і прызнаным у пэўнай канкрэтнай супольнасці. Практыка сінадальнасці з'яўляецца выклікам для ўсё большай ізаляцыі людзей і культурнага індывідуалізму, які таксама часта прымаў у сябе касцёл. Яна заклікае нас да ўзаемнага клопату, узаемазалежнасці і суадказнасці за агульнае дабро. Падобным чынам,
Ён кідае выклік празмерным формам сацыяльнага камунітарызму, які душыць асобаў і перашкаджае ім быць суб'ектамі ўласнага развіцця. Гатоўнасць выслухаць усіх, асабліва тых, хто бедны, рэзка кантрастуе са светам, у якім канцэнтрацыя ўлады мае тэндэнцыю ігнараваць бедных, маргіналізаваных, меншасцей і зямлю, якая з'яўляецца нашым агульным домам. Сінадальнасць і інтэгральная экалогія набываюць характар узаемазвязанасці і настойваюць на тым, каб мы выхоўвалі тое, што нас звязвае. Таму яны адпавядаюць адна адной і дапаўняюць адна адну ў пытанні таго, якім чынам місія касцёла рэалізуецца ў сучасным свеце. Частка 2. Разам у адной лодцы. Навяртанне адносін. Былі разам Сымон Пётр, Тамаш, званы Блізня, Натанаэль з Каны Галілейскай, сыны Забедея і двое іншых з вучняў ягоных. Сымон Пётр сказаў ім: «Іду лавіць рыбу». Яны адказалі яму: «І мы пойдзем з табою». Усё пачалося з Тыберыядскага возера. Пётр, Андрэй, Якуб і Ян пакінулі лодку і сеткі, каб пайсці за Езусам. Пасля Вялікадня яны зноў рушылі з таго самага возера. Ноччу на беразе гучыць дыялог: «Іду лавіць рыбу. І мы пойдзем з табою». Сінадальны шлях таксама пачаўся так. Мы пачулі запрашэнне наступніка Пятра і прынялі яго. Мы выправіліся з ім і пайшлі за ім. Мы разам маліліся, разважалі, змагаліся і вялі дыялог. Але перш за ўсё мы пераканаліся, што менавіта адносіны падтрымліваюць жыццяздольнасць касцёла, ажыўляюць яго структуры. Місійны сінадальны касцёл мае патрэбу ў абнаўленні таго і другога. Новыя адносіны. На працягу ўсяго сінадальнага падарожжа ў кожным месцы і ў кожным кантэксце гучаў заклік да касцёла з большай здольнасцю выхоўваць адносіны. З панам, паміж мужчынамі і жанчынамі, у сям'і, у мясцовай супольнасці, сярод сацыяльных груп і рэлігій, з усім стварэннем. Многія ўдзельнікі былі ў захапленні і здзіўленні, калі іх папрасілі падзяліцца сваімі думкамі і далі магчымасць пачуць іх голас у супольнасці. Іншыя працягвалі выказваць боль, адчуваючы сябе выключанымі або асуджанымі з-за іх сямейнага становішча, ідэнтычнасці або сексуальнасці. Жаданне больш рэальных і сэнсоўных адносін – гэта не толькі жаданне належаць да згуртаванай групы. Яно таксама можа адлюстроўваць глыбокае пачуццё веры. Евангельская якасць адносін у супольнасці з'яўляецца вырашальнай для сведчання, якое Божы народ пакліканы даваць у гісторыі. Па гэтым усе пазнаюць, што вы мае вучні, калі будзеце мець любоў адзін да аднаго. Самым красамоўным знакам дзеяння Святога Духа ў супольнасці вучняў з'яўляецца запрашэнне да адносін з найбольш патрабуючымі, што вынікае з аднаўлення ў ласцы і адпавядае вучэнню Езуса. Каб быць сінадальным касцёлам, мы павінны адкрыцца на сапраўднае навяртанне ў адносінах, якое перанакіроўвае прыярытэты кожнага чалавека. І мы павінны яшчэ раз даведацца з Евангелля, што ўвага да адносін – гэта не проста стратэгія або інструмент для большай арганізацыі эфектыўнасці. Адносіны і сувязі – гэта сродкі, з дапамогай якіх Бог Айцец аб'явіў сябе ў Езусе і Духу. Калі нашы адносіны, нават у сваёй крохкасці, дазваляюць ззяць ласцы Хрыста, любові Айца і еднасці Духа, мы сваім жыццём вызнаём веру ў Троіцу. Таму мы павінны звяртацца да Евангелля, каб яно акрэсліла нам шлях навяртання, які мы павінны прайсці, вучачыся паступова пераймаць дзеянні Езуса. Евангелле прадстаўляе нам Пана, які часта слухае людзей, якія прыходзяць да яго па дарогах святой зямлі. Езус ніколі нікога не адпускаў, не спыняючыся, каб выслухаць і паразмаўляць з ім, незалежна ад таго, мужчыны яны ці жанчыны, юдэі ці язычнікі, настаўнікі закона ці мытнікі, праведнікі ці грэшнікі, жабракі, сляпыя, пракажоныя ці хворыя. Сустракаючыся з людзьмі, куды б не вяла іх гісторыя і асабістая свабода, ён адкрываў ім аблічча Айца,
выслухоўваючы патрэбы і веру тых, каго сустракаў, адказваючы словамі і жэстамі, ён аднаўляў іх жыццё, адкрываючы шлях да аздараўлення адносін. Езус – гэта Месія, які чыніць, што глухія чуюць, а нямыя гавораць. Ён просіць нас, сваіх вучняў, рабіць тое ж самае. І дзякуючы ласцы Святога Духа дае нам здольнасць рабіць гэта, прыпадабняючы наша сэрца да свайго. Толькі сэрца робіць магчымай усялякую аўтэнтычную сувязь, бо адносіны, якія не фарміруюцца сэрцам, не здольныя пераадолець раздробленасць, выкліканую індывідуалізмам. Калі мы слухаем нашых братоў і сясцёр, мы становімся ўдзельнікамі таго шляху, па якім Бог у Езусе Хрысце выходзіць насустрач кожнаму з нас. Неабходнасць навяртання, безумоўна, тычыцца і адносін паміж мужчынам і жанчынай. Дынаміка адносін упісана ў наш стан як стварэнняў. Розніца паміж поламі складае аснову чалавечых адносін. І стварыў Бог чалавека паводле свайго вобразу, стварыў мужчыну і жанчыну. Няроўнасць паміж мужчынамі і жанчынамі не з'яўляецца часткай Божай задумы. У новым стварэнні гэтая розніца перагледжана ў святле годнасці іх росту. Усе вы, хто ахрысціўся ў Хрыста апрануліся. Няма ўжо ні юдэя, ні грэка, няма ні раба, ні свабоднага, няма ні мужчыны, ні жанчыны, бо ўсе вы адно ў Хрысце Езусе. Наша хрысціянскае пакліканне у кожным месцы і кантэксце прымаць і паважаць гэтую розніцу, якая з'яўляецца Божым дарам і крыніцай жыцця. Мы сведчым аб Евангеллі, калі імкнёмся жыць у адносінах, якія паважаюць роўную годнасць і ўзаемнасць паміж мужчынам і жанчынай. Шырока выражаная падчас сінадальнага працэсу боль і пакуты многіх жанчын, як свецкіх, так і кансекраваных, з усіх рэгіёнаў і кантынентаў паказваюць, як часта мы гэтага не робім. У множнасці кантэкстаў. Заклік да аднаўлення адносін у Пану Езусе квітнее ў розных кантэкстах, у якіх яго вучні жывуць і выконваюць місію Касцёла. Множнасць культур патрабуе ўліку унікальнасці кожнага культурнага кантэксту. Аднак усе культуры таксама адзначаны скажонымі адносінамі, якія не адпавядаюць Евангеллю. На працягу гісторыі гэтыя няўдачы ў адносінах ператварыліся ў структуры граху, якія ў сваю чаргу фарміруюць спосаб мыслення і дзеяння людзей. У прыватнасці, структуры граху ствараюць перашкоды і спараджаюць страх. Мы павінны сутыкнуцца з гэтым, каб стаць на шлях навяртання адносін у святле Евангелля. Зло, якое ахоплівае наш свет, у тым ліку войны, узброеныя канфлікты і ілюзія, што справядлівы мір можа быць дасягнуты сілай, караніцца ў гэтай дынаміцы. Гэтак жа разбуральнай з'яўляецца вера ў тое, што ўсё стварэнне, у тым ліку і самі людзі, можа быць па жаданні выкарыстана для атрымання прыбытку. Наступствам гэтай рэальнасці з'яўляецца стварэнне бар'ераў, у тым ліку паміж хрысціянскімі супольнасцямі, што прыводзіць да няроўнасці, з-за якой адны маюць магчымасці, якія недаступны іншым. Гэта няроўнасць, напрыклад, паміж мужчынамі і жанчынамі, расавыя забабоны, каставы падзел, дыскрымінацыя людзей з абмежаванымі магчымасцямі, парушэнне правоў рознага роду меншасцей і нежаданне прымаць мігрантаў. Нават нашы адносіны з нашай маці і сястрой зямлёй нясуць след разрыву, які ставіць пад пагрозу жыццё незлічоных супольнасцей, асабліва сярод самых бедных, калі не цэлых народаў, і, магчыма, усяго чалавецтва. Найбольш радыкальнае і драматычнае непрыняцце датычыцца самого чалавечага жыцця. Гэта вядзе да спісання ненароджаных, а таксама пажылых людзей. Многае зло, якое ахоплівае наш свет, бачнае таксама ў Касцёле. Крызіс злоўжыванняў у яго розных і трагічных праявах прынёс невымоўныя і часта працяглыя пакуты ахвярам і пацярпелым, а таксама іх супольнасцям. Касцёл павінен з асаблівай увагай і чуласцю прыслухоўвацца да галасоў ахвяр і тых, хто перажыў сексуальныя, духоўныя, эканамічныя злоўжыванні, злоўжыванні ўладай і сумленнем з боку духавенства або асоб на касцёльных пасадах. Слуханне з'яўляецца фундаментальным элементам шляху да аздараўлення, пакаяння, справядлівасці і прымірэння. У час, які характарызуецца глобальным крызісам даверу, які
які заахвочвае людзей жыць у недаверы і падазронасці, Касцёл павінен прызнаць свае ўласныя недахопы. Ён павінен пакорліва прасіць прабачэння, павінен клапаціцца пра ахвяр, прадугледзець прэвентыўныя меры і імкнуцца ў Пану аднавіць узаемны давер. Слуханне тых, хто пакутуе ад выключэння і маргіналізацыі, умацоўвае ў Касцёле ўсведамленне таго, што ўзяць на сябе цяжар параненых адносін – гэта частка яго місіі. Касцёл робіць гэта для таго, каб жывы Пан мог іх аздаравіць. Толькі так Касцёл можа быць сакраментам або знакам і прыладай унутранага яднання з Богам і еднасці ўсяго чалавецтва. У той жа час адкрытасць на свет дазваляе ўбачыць, што Дух пасеяў зерне Евангелія ва ўсіх кутках зямнога шара, у кожнай культуры і ў кожнай групе людзей. Гэтае зерне прыносіць плён у здольнасці жыць здаровымі адносінамі, выхоўваць узаемны давер і прабачэнне і пераадольваць страх перад разнастайнасцю. Яно таксама дае жыццё гасцінным супольнасцям, спрыяе эканоміцы паважлівай да людзей і планеты і спрыяе прымірэнню пасля канфліктаў. І гісторыя пакідае нам у спадчыну канфлікты, матываваныя таксама рэлігійнай прыналежнасцю, што падрывае давер да саміх рэлігій. Шмат пакут выклікаў скандал падзелу паміж хрысціянскімі супольнасцямі і варожасць паміж сёстрамі і братамі, якія прынялі адзін і той жа хрост. Абноўлены вопыт экуменічнага імпульсу, якім адзначана падарожжа сінода, адкрывае шлях да надзеі. Харызмы, пакліканні і служэнні для місіі. Хрысціяне, як асобна, так і ў складзе касцёльных рухаў і аб'яднанняў, пакліканы прыносіць плён, дзелячыся атрыманымі дарамі і быць сведкамі Евангелля. Розныя ёсць дары, але той самы Дух. Розныя ёсць служэнні, але той самы Пан. Розныя ёсць дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсіх. Аднак кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. У хрысціянскай супольнасці ўсе ахрышчаныя ўзбагачаюцца дарамі, якімі могуць дзяліцца, кожны ў адпаведнасці са сваім пакліканнем і спосабам або ўмовамі жыцця. Разнастайных касцёльных пакліканняў шмат, але яны выражаюць адно хроснае пакліканне да святасці і місіі. Разнастайнасць харызмаў, якая бярэ пачатак у свабодзе Духа Святога, мае на мэце аб'яднанне касцёльнага цела Хрыста і спрыянне місіі ў розных месцах і культурах. Гэтыя дары не з'яўляюцца выключнай уласнасцю тых, хто іх атрымлівае і выкарыстоўвае, і не прызначаны выключна для іх асабістай карысці або для карысці групы. Праз адпаведнае пастырства пакліканняў яны накіроўваюцца на росквіт жыцця хрысціянскай супольнасці і развіццё грамадства ў цэлым. Кожны ахрышчаны адказвае на місійныя патрэбы ў тым кантэксце, у якім жыве і працуе, у адпаведнасці са сваімі схільнасцямі і здольнасцямі. Гэта паказвае свабоду духа ва ўдзяленні Божых дароў. Дзякуючы гэтаму дынамізму духу, Божы народ, услухоўваючыся ў рэчаіснасць, у якой жыве, адкрывае новыя формы абавязательстваў і новыя спосабы выканання сваёй місіі. Хрысціяне, кожны ў адпаведнасці са сваімі рознымі ролямі, у сям'і і ў іншых станах жыцця, на працоўным месцы, у сваёй прафесіі, у грамадскай, палітычнай, сацыяльнай або экалагічнай дзейнасці, у развіцці культуры, натхнёнай Евангеллем, у тым ліку у евангелізацыі лічбавага асяроддзя, пры падтрымцы дарамі духа ходзяць сцежкамі свету і абвяшчаюць Евангелле там, дзе жывуць. Робячы гэта, яны просяць Касцёл не пакідаць іх, а хутчэй дазволіць ім адчуваць сябе пасланымі і падтрыманымі ў місіі. Яны просяць карміцца хлебам слова і эўхарыстыі, а таксама сямейнымі сувязямі супольнасці. Яны просяць, каб іх абавязак быў прызнаны там, чым з'яўляецца, дзейнасцю Касцёла ў святле Евангелля, а не проста асабістым рашэннем. Нарэшце яны просяць супольнасць суправаджаць тых, хто дзякуючы іх сведчанню быў прыцягнуты да Евангелля. У місійным сінадальным касцёле пад кіраўніцтвам сваіх пастыраў супольнасці змогуць пасылаць людзей на місію і падтрымліваць тых, каго паслалі. Такім чынам, супольнасці будуць лічыць сябе ў першую чаргу адданымі служэнню місіі, якую вернікі выконваюць у грамадстве, у сямейным і працоўным жыцці. Таму яны не будуць засяроджвацца выключна на дзейнасці, якая адбываецца ў іх уласных супольнасцях і на іх уласных арганізацыйных патрэбах.
У сілу хросту жанчыны і мужчыны маюць роўную годнасць, як члены Божага народу. Аднак жанчыны працягваюць сутыкацца з перашкодамі ў атрыманні больш поўнага прызнання сваіх харызмаў, паклікання і месца ва ўсіх сферах жыцця Касцёла. Гэта шкодзіць служэнню супольнай місіі Касцёла. Святое Пісанне сведчыць аб выбітнай ролі многіх жанчын у гісторыі збаўлення. Адной жанчыне, Марыі Магдалене, было даручана першае абвяшчэнне ў васкрасення. У дзень Пяцідзясятніцы Марыя, Маці Божая, прысутнічала ў суправаджэнні многіх іншых жанчын, якія пайшлі за Панам. Важна, каб урыўкі са Святога Пісання, якія апавядаюць пра гэтыя гісторыі, знаходзілі дастаткова месца ў літургічных лекцыянарыях. Важныя паваротныя моманты ў гісторыі Касцёла пацвярджаюць істотны ўклад жанчын, натхнёных духам. Жанчыны складаюць большасць наведвальнікаў Касцёла і часта з'яўляюцца першымі сведкамі веры ў сем'ях. Яны актыўныя ў жыцці малых хрысціянскіх супольнасцяў і парафій. Яны кіруюць школамі, шпіталямі і прытулкамі. Яны ўзначальваюць ініцыятывы па прымірэнні і спрыянні чалавечай годнасці і сацыяльнай справядлівасці. Жанчыны ўносяць свой унёсак у тэалагічныя даследаванні і займаюць адказныя пасады ў касцёльных установах, у дыцэзіяльных курыях і рымскай курыі. Ёсць жанчыны, якія займаюць уладныя пасады і з'яўляюцца лідарамі сваіх супольнасцяў. Гэтая асамблея просіць аб поўнай рэалізацыі ўсіх магчымасцей, ужо прадугледжаных кананічным правам адносна ролі жанчын, асабліва ў тых месцах, дзе яны застаюцца недастаткова выкарыстанымі. Няма ніякіх прычын або перашкод, якія перашкаджалі жанчынам выконваць кіруючую ролю ў Касцёле. Нельга спыніць тое, што паходзіць ад Духа Святога. Акрамя таго, застаецца адкрытым пытанне доступу жанчын да дыяканскага служэння. Гэтае распазнанне трэба працягваць. Асамблея таксама просіць надаваць больш увагі мове і вобразам, якія выкарыстоўваюцца ў пропаведзі, навучанні, катэхізацыі і складанні афіцыйных дакументаў Касцёла, надаючы больш месца ўкладу святых, тэолагаў, містыкаў жаночага полу. У хрысціянскай супольнасці асаблівую ўвагу трэба надаваць дзецям. Дзеці не толькі маюць патрэбу ў суправаджэнні ў сваім развіцці, але і могуць шмат даць супольнасці вернікаў. Калі апосталы спрачаюцца паміж сабой аб тым, хто з іх большы, Езус ставіць у цэнтр дзіця, прадстаўляючы дзіця як крытэрый для ўваходу ў валадарства. Касцёл не можа быць сінадальным, калі не будзе ацэнены ўклад дзяцей, якія з'яўляюцца носьбітамі місійнага патэнцыялу. Голас дзіцяці патрэбны грамадству. Мы павінны прыслухоўвацца да дзяцей і прыкладаць намаганні, каб да іх прыслухоўваліся ўсе ў грамадстве, асабліва тыя, хто мае палітычныя і адукацыйныя абавязкі. Грамадства, якое не здольна прымаць і клапаціцца пра дзяцей, гэта хворае грамадства. Пакуты, якія перажываюць многія дзеці з-за вайны, беднасці і пакінутасці, жорсткага абыходжання і гандлю людзьмі, з'яўляюцца скандалам, які патрабуе як адвагі, каб асудзіць іх пакуты, так і сур'ёзнай прыхільнасці да салідарнасці. Моладзь таксама ўносіць свой уклад у сінадальнае аднаўленне Касцёла. Яны добра ўсведамляюць каштоўнасць братэрства і абмену, адмаўляючыся ад патэрналізму і аўтарытарных адносін. Часам іх стаўленне да Касцёла можа выглядаць крытычным, але часта яно выяўляецца пазітыўна, як асабістае імкненне да стварэння гасціннай супольнасці, прысвечанай барацьбе з сацыяльным несправетлівасцю, клопатам аб нашым агульным доме. Просьба крочыць разам у штодзённым жыцці на сінодзе па справах моладзі ў 2018 годзе дакладна адпавядае бачанню сінадальнага Касцёла. Па гэтай прычыне вельмі важна, каб мы запэўнілі іх у прадуманым і цярплівым суправаджэнні. У прыватнасці прапанова пра досвед суправаджэння з пункту гледжання распазнання, якая ўзнікла дзякуючы іх укладу, заслугоўвае таго, каб да яе вярнуцца і прыняць зноў. Яна прадугледжвае сяброўства з выхавацелямі, апостальскую адданасць у служэнні найбольш патрабуючым і прапанову духоўнасці, укаранёнай у малітве і сакраментальным жыцці. Прапануючы суадказнасць за місію ўсіх ахрышчаных, мы прызнаем апостальскія здольнасці людзей з абмежаванымі магчымасцямі, якія адчуваюць сябе пакліканымі і пасланымі ў якасці актыўных дзеячаў евангелізацыі.
Мы цэнім уклад, які зыходзіць ад велізарнага багацця чалавечнасці, якое яны прыносяць з сабой. Мы прызнаем іх вопыт пакут, маргіналізацыі і дыскрымінацыі, ад якіх яны часам церпяць нават у хрысціянскай супольнасці, з-за спроб праявіць спагаду, якая можа быць патэрналісцкай. Каб заахвоціць іх да ўдзелу ў жыцці і місіі Касцёла, мы прапануем заснаваць на базе Касцёла ініцыятыву даследаванняў або пляцоўку па назіраннях за праблемай інваліднасці. Сярод пакліканняў, якія ўзбагачаюць Касцёл, вылучаецца пакліканне сужэнцаў. Другі Ватыканскі сабор вучыў, што ва ўласцівым ім стане і парадку жыцця маюць свой дар сярод Божага народу. Сакрамент сужэнства ускладае адметную місію, якая датычыць адначасовага жыцця сям'і, будавання Касцёла і ўдзелу ў грамадстве. У прыватнасці, у апошнія гады расце ўсведамленне таго, што калі гаворка ідзе пра пастырства сем'яў, самі сем'і з'яўляюцца актыўнымі ўдзельнікамі, а не толькі пасіўнымі атрымальнікамі. Па гэтай прычыне сем'і, якія збіраюцца і працуюць разам, а таксама касцёльныя ўстановы, якія займаюцца адукацыяй дзяцей і моладзі, могуць дапамагчы ім у гэтым. Асамблея яшчэ раз выказала сваю блізкасць і падтрымку ўсім тым, хто прымае самотнасць як выбар, зроблены ў вернасці традыцыі і настаўніцкаму вывучэнню Касцёла адносна сужэнства і сексуальнай этыкі, якія яны прызнаюць крыніцай жыцця. На працягу стагоддзяў Касцёл таксама духоўна ўзбагачаўся дзякуючы розным формам кансекраванага жыцця. Касцёл з самага пачатку прызнаваў дзеянне духа ў мужчынах і жанчынах, якія пайшлі за Хрыстом шляхам евангельскіх парадаў, прысвячаючы сябе служэнню Богу праз кантэмпляцыю ці іншыя формы служэння. Яны пакліканы прамаўляць да Касцёла і грамадства сваім прарочым голасам. На працягу сваёй шматвяковай гісторыі розныя формы кансекраванага жыцця выпрацавалі тое, што мы цяпер прызнаём практыкамі сінадальнага жыцця. Яны ўключаюць у сябе тое, як практыкаваць сумеснае распазнанне і гарманізаваць індывідуальныя дары, а таксама выконваць агульную місію. Ордэны і кангрэгацыі, таварыствы апостальскага жыцця, свецкія інстытуты, а таксама асацыяцыі, рухі і новыя супольнасці – усе яны павінны ўнесці асаблівы ўклад у развіццё сінадальнасці ў Касцёле. Сёння многія супольнасці кансекраванага жыцця з'яўляюцца нібы лабараторыямі міжкультурнага жыцця, прароцкімі як для Касцёла, так і для свету. У той жа час сінадальнасць запрашае, а часам і кідае выклік пастырам мясцовых касцёлаў, а таксама асобам адказным за кіраўніцтва кансекраваным жыццём і рухамі, умацоўваць адносіны, каб ажывіць абмен дарамі ў служэнні агульнай місіі. Місія ўключае ў сябе ўсіх ахрышчаных. Першае заданне светскіх жанчын і мужчын – прасякнуць і перамяніць духам Евангелля зямную рэчаіснасць. Па даручэнні папы Францішка сінадальны працэс заклікаў мясцовыя касцёлы крэатыўна і адважна адказваць на патрэбы місіі. Гэты адказ павінен уключаць у сябе распазнанне розных харызмаў, каб вызначыць, якія з іх павінны прыняць форму служэння і тым самым набыць адпаведныя крытэрыі, інструменты і працэдуры. Не ўсе харызмы павінны быць устаноўленымі ў выглядзе служэння. Не ўсе ахрышчаныя павінны стаць служыцелямі, і не ўсе служэнні павінны быць устаноўленымі. Каб харызма была ўстаноўлена як служэнне, супольнасць павінна вызначыць сапраўдную пастырскую патрэбу. Гэта павінна суправаджацца распазнаннем, якое праводзіць пробашч, які разам з супольнасцю прымае рашэнне аб неабходнасці стварэння новага служэння. У выніку гэтага працэсу кампетэнтная ўлада прымае рашэнне. Місійны сінадальны касцёл заахвочваў бы больш формаў служэння свецкіх. Гэта значыць служэнняў, якія не патрабуюць сакраменту пасвячэння, прычым не толькі ў літургічнай сферы. Яны могуць быць устаноўленымі і неўстаноўленымі. Далей варта паразважаць над найбольш эфектыўным спосабам удзялення свецкага служэння ў той час, калі людзі ўсё лягчэй перамяшчаюцца з аднаго месца ў іншае, удакладняючы час і месца іх выканання. Сярод шматлікіх касцёльных паслуг, прызнаных асамблеяй, быў уклад у разуменне веры і распазнання, які прапануе тэалогія ў разнастайнасці яе выразаў. Тэолагі дапамагаюць Божаму народу развіваць разуменне рэчаіснасці, асветленай аб'яўленнем, і выпрацоўваць адпаведныя адказы і адпаведную мову для місій. У сінадальным і місійным касцёле харызма багаслоўя паклікана выконваць канкрэтнае служэнне.
разам з вопытам веры і сузіраннем праўды, верным людам і з пропаведдзю пастыраў, гэта спрыяе ўсё больш глыбокаму пранікненню ў Евангелле. Больш за тое, як і любое іншае хрысціянскае пакліканне, служэнне тэолага, акрамя асабістага, з'яўляецца таксама супольным і калегіяльным. Гэтае служэнне з'яўляецца асабліва супольным і калегіяльным, калі яно выконваецца як навучанне, даручанае кананічнай місіяй у касцёльных і акадэмічных установах. Такім чынам, касцёльная сінадальнасць абавязвае багасловаў займацца тэалогіяй у сінадальнай форме, развіваючы паміж сабою здольнасць слухаць, весці дыялог, распазнаваць і інтэграваць множнасць і разнастайнасць просьбаў і ўкладаў. З гэтага пункту ўгледжання важна паспрыяць дыялогу паміж пастырамі і тымі, хто займаецца тэалагічнымі даследаваннямі ў адпаведных інстытуцыйных формах. Асамблея запрашае тэалагічныя установы працягваць даследаванні, накіраваныя на высвятленне і паглыбленне значэння сінадальнасці і спадарожнай фармацыі ў мясцовых касцёлах. Пасвячаныя служыцелі на службе гармоніі. Як і любое служэнне ў касцёле, біскупства, прэзбітэрат і дыяканат служаць абвяшчэнню Евангелля і будаванню касцёльнай супольнасці. Другі Ватыканскі сабор нагадаў, што ўстаноўленае Богам пасвячанае служэнне спаўняюць у розных ступенях пасвячэння тыя, каго ўжо са старажытнасці завуць біскупамі, прэзбітарамі і дыяканамі. У гэтым кантэксце другі Ватыканскі сабор пацвердзіў сакраментальнасць епіскапату, аднавіў еднасць прэзбітэрату і падрыхтаваў шлях для аднаўлення пастаяннага выканання дыяканату ў лацінскім касцёле. Служэнне біскупа. Інтэграцыя дароў духа ў адзіную еднасць. Заданнем біскупа з'яўляецца старшынства над мясцовым касцёлам у якасці бачнага прынцыпу яго еднасці і повязі лучнасці з усімі касцёламі. Саборнае сцвярджэнне, што праз біскупскае пасвячэнне ўдзяляецца паўната сакраменту пасвячэння, дазваляе нам зразумець тоеснасць біскупа ў рамках сакраментальных адносін з Хрыстом і з часткай Божага народу. Біскуп пакліканы служыць гэтай частцы даручанага яму народу ў імя Хрыста добрага пастыра. Той, хто пасвячаны ў біскупы, не мае прывілей і заданняў, якія павінен выконваць ён адзін. Наадварот, ён атрымлівае ласку і заданне распазнаваць, адрозніваць і аб'ядноўваць дары, якія дух вылівае на асобных людзей і супольнасці, працуючы са святарамі і дыяканамі такім чынам, каб адлюстроўваць іх агульную сакраментальную сувязь. Яны разам з ім нясуць адказнасць за службовую паслугу ў мясцовым касцёле. Робячы гэта, біскуп рэалізуе тое, што з'яўляецца найбольш уласцівым і спецыфічным для яго місіі ў кантэксце клопату аб лучнасці касцёлу. Біскупскае служэнне – гэта служэнне ў супольнасці, з супольнасцю і для супольнасці. Яно ажыццяўляецца праз абвяшчэнне слова і старшынства пры цэлебрацыі Еўхарыстыі і іншых сакраментаў. Вось чаму сінадальная асамблея жадае, каб Божы народ меў большы голас пры выбары біскупаў. Яна таксама рэкамендуе, каб біскупскае пасвячэнне адбывалася ў той дыяцэзіі, у якой ён прызначаны ў якасці пастыра, а не ў роднай дыяцэзіі, як гэта часта бывае. Яна таксама рэкамендуе, каб галоўны кансекратар быў выбраны з ліку біскупаў касцёльнай правінцыі, уключаючы, наколькі гэта магчыма, мітрапаліта. Такім чынам стане больш відавочным, што той, хто становіцца біскупам, усталёўвае сувязь з касцёлам, да якога ён прызначаны, публічна прымаючы перад ім абавязательствы свайго служэння. Не менш важна, каб асабліва падчас пастырскіх візітаў біскуп мог праводзіць час з вернікамі, каб выслухаць іх у рамках свайго пастаяннага распазнання патрэбаў. Гэта таксама дапаможа яму адчуць касцёл як Божую сям'ю. У выпадку сучасных тытулярных біскупаў, напрыклад, папскіх прадстаўнікоў, тых, хто служыць у рымскай курыі і дапаможных біскупаў, канстытутыўныя адносіны паміж біскупам і мясцовым касцёлам не праяўляюцца з дастатковай яснасцю. Было б, дарэчы, працягнуць разважанні на гэтую тэму. Біскупаў таксама трэба суправаджаць і падтрымліваць іх у служэнні. Мітрапаліт можа адыгрываць пэўную ролю ў спрыянні братэрству паміж біскупамі суседніх дыяцэзій. Падчас сінода ўзнікла неабходнасць прапанаваць біскупам шляхі пастаяннай фармацыі, у тым ліку ў мясцовым кантэксце. Узнікла таксама неабходнасць удакладніць ролю дапаможных біскупаў і пашырыць пералік задач, якія біскупы могуць дэлегаваць. Неабходна таксама ўлічваць вопыт біскупаў эмерытаў.
у іх новым спосабе служэння Божаму народу. Важна дапамагчы вернікам пазбягаць празмерных і нерэальных чаканняў ад біскупа, памятаючы, што ён таксама слабы брат, падтверджаны спакусам, якому патрэбна дапамога, як і ўсім астатнім. Ідэалізаваны вобраз служэння біскупа, далікатнага і адчувальнага, робіць яго выкананне больш цяжкім. З іншага боку, яго служэнне значна ўзмацняецца, калі ў сапраўды сінадальным касцёле яно падтрымліваецца актыўным удзелам усяго Божага народу. У еднасці з біскупам, прэзбітары і дыяканы. У сінадальным касцёле прэзбітары пакліканы выконваць сваё служэнне ў духу блізкасці да свайго народа, быць гасціннымі і гатовымі выслухаць усіх, адкрываючыся на сінадальны стыль. Прэзбітары ўтвараюць разам са сваім біскупам адзін прэзбітэрый і супрацоўнічаюць з ім у распазнанні харызмаў, а таксама ў суправаджэнні і кіраўніцтве мясцовым касцёлам, асабліва ў справе захавання еднасці. Яны пакліканы жыць у салідарнасці са сваімі братамі-прэзбітарамі і супрацоўнічаць у пастырстве свайго народу. Прэзбітары, якія належаць да манаскіх ордэнаў і кангрэгацый, узбагачаюць прэзбітэрый унікальнасцю сваёй харызмы. Яны разам з прэзбітарамі, якія паходзяць з усходніх касцёлаў свайго права, незалежна ад таго, знаходзяцца яны ў цэлібаце ці жанатыя, з прэзбітарамі фідэідонум і тымі, што прыязджаюць з іншых краін, дапамагаюць мясцоваму духавенству адкрыцца на перспектывы ўсяго касцёла. У сваю чаргу, мясцовыя прэзбітары дапамагаюць прэзбітарам з іншых краін стаць часткай гісторыі канкрэтнай дыяцэзіі, з яе адметным духоўным багаццем і традыцыямі. Тым самым прэзбітэрый перажывае сапраўдны абмен дарамі ў служэнні місіі касцёла. Прэзбітары таксама маюць патрэбу ў суправаджэнні і падтрымцы, асабліва на ранніх этапах іх служэння, а таксама ў моманты слабасці і кволасці. Слугі таямніцы Бога і касцёла, дыяканы, пасвячаюцца не дзеля святарства, а для служэння. Яны выконваюць сваё служэнне праз паслугу міласэрнасці, праз абвяшчэнне і літургію. Робячы гэта, яны рэалізуюць сувязь Евангелія з жыццём у любові ў кожным грамадскім і касцёльным кантэксце. Яны таксама спрыяюць ва ўсім касцёле як свядомасці служэння, так і асабліваму стылю служэння ўсім, асабліва самым бедным. Як паказваюць традыцыя, малітва, пасвячэнне і пастырская практыка, функцыі дыяканаў вельмі шматлікія. Дыяканы адказваюць на асаблівыя патрэбы кожнага мясцовага касцёла, асабліва абуджаючы і падтрымліваючы ўвагу кожнага да самых бедных у касцёле, які з'яўляецца сінадальным, місійным і міласэрным. Служэнне дыякана застаецца невядомым для многіх хрысціян пераважна таму, што яно было адноўлена другім Ватыканскім саборам у лацінскім касцёле як асобная і пастаянная ступень, але не ва ўсіх частках свету яно віталася. Навучанне сабору патрабуе больш глыбокага вывучэння, асабліва ў святле агляду жывога досведу дыяканату. Гэтае вучэнне ўжо дае мясцовым касцёлам важкія падставы не марудзіць з больш велікадушным спрыяннем пастаяннага дыяканату, прызнаючы ў гэтым служэнні каштоўны рэсурс для росту службовага касцёла на ўзор Пана Езуса, які зрабіў сябе слугой усіх. Такое больш глыбокае разуменне можа таксама дапамагчы лепш зразумець значэнне дыяканскага пасвячэння тых, хто стане святаром. Супрацоўніцтва паміж пасвячанымі і служыцелямі ў сінадальным касцёле. Падчас сінадальнага працэсу біскупам, прэзбітарам і дыяканам часта дзякавалі за радасць, адданасць і прысвячэнне, з якімі яны выконваюць сваё служэнне. Акрамя таго, часта згадваліся вельмі рэальныя цяжкасці, з якімі сутыкаюцца пастыры ў сваім служэнні. У асноўным яны тычыліся пачуцця ізаляцыі і адзіноты, а таксама пачуцця перапоўненасці чаканнем таго, што яны павінны задаволіць усе патрэбы. Вопыт сінода можа быць адказам на гэтую рэчаіснасць, дапамагаючы біскупам, прэзбітарам і дыяканам нанава адкрыць суадказнасць у выкананні служэння, якая ўключае супрацоўніцтва з іншымі членамі Божага народу. Шырокае размеркаванне заданняў і абавязкаў і больш адважнае распазнаванне таго, што належыць да пасвячанага служэння, а што можна і неабходна даручыць іншым, дазволіць выконваць кожнае служэнне больш грунтоўна і дынамічна. Такая перспектыва, безумоўна, будзе мець уплыў на працэсы прыняцця рашэнняў, дазваляючы ім мець больш выразны сінадальны характар. Гэта таксама дапаможа пераадолець клерыкалізм, які разумеецца як выкарыстанне ўлады
ва ўласных інтарэсах і скажэнне аўтарытэту Касцёла, які служыць Божаму народу. Ён выяўляецца перш за ўсё ў розных формах злоўжыванняў, сексуальных ці эканамічных, злоўжываннем сумленнем і ўладай з боку служыцеляў Касцёла. Клерыкалізм, які падаграваецца з самімі святарамі або свецкімі асобамі, вядзе да раны на целе Касцёла, якая падтрымлівае і дапамагае увекавечыць шматлікае зло, якое мы сёння асуджаем. Разам дзеля місіі. На працягу сваёй гісторыі Касцёл у адказ на патрэбы супольнасці і місіі прымаў іншыя паслугі акрамя пасвячэнняў. Харызмы прымаюць форму служэння, калі публічна прызнаюцца супольнасцю і асобамі, адказнымі за кіраўніцтва супольнасцю. Тым самым яны ставяцца на службу місіі стабільным чынам. Некаторыя больш канкрэтна схільныя да служэння хрысціянскай супольнасці. Асаблівае значэнне маюць устаноўленыя служэнні. Яны ўдзяляюцца біскупам адзін раз у жыцці праз пэўны абрад і пасля адпаведнага распазнання і фармацыі кандыдатаў. Гэтае служэнне нельга звесці да простага даручэння або ускладнення задач. Удзяленне служэння – гэта абрад, які фарміруе асобу і нанова вызначае яе спосаб удзелу ў жыцці і місіі Касцёла. У лацінскім касцёле гэта служэнне лектара, акаліта і катэхета. Легітымная ўлада ўстанаўлівае ўмовы іх практыкі пасля даручэння. Канферэнцыі біскупаў устанаўліваюць умовы адносна асобы, якім павінны адпавядаць кандыдаты на гэтыя служэнні і вызначаюць шляхі фармацыі, якія неабходна прайсці, каб атрымаць доступ да гэтых служэнняў. Устаноўленае служэнне дапаўняецца служэннем, якое не ўстанаўліваецца абрадам, але ажыццяўляецца стабільна ў адпаведнасці з даручэннем кампетэнтнай улады. Некаторыя прыклады такога служэння ўключаюць служэнне каардынацыі, невялікай касцёльнай супольнасці, вядзенне супольнай малітвы, арганізацыю дабрачыннай дзейнасці і гэтак далей. Гэтыя служэнні маюць вялікую разнастайнасць выразаў у залежнасці ад асаблівасцей мясцовай супольнасці. Прыкладам з'яўляюцца катэхеты, якія ў многіх рэгіёнах Афрыкі заўсёды адказвалі за супольнасці без святароў. Нягледзячы на тое, што прадпісанага абраду няма, для таго, каб паспрыяць яго эфектыўнаму прызнанню, трэба правесці публічнае даручэнне перад супольнасцю. Існуюць таксама надзвычайныя служэнні, у тым ліку надзвычайнае служэнне эўхарыстыі, узначальванне нядзельных літургій у адсутнасць святара, удзяленне некаторых сакраменталей і іншыя выпадкі. Каноны лацінскага і ўсходніх касцёлаў ужо прадугледжваюць, што ў некаторых выпадках свецкія вернікі, мужчыны ці жанчыны, таксама могуць быць надзвычайнымі служыцелямі хросту. У лацінскіх канонах біскуп з дазволу святой сталіцы можа дэлегаваць асіставанне пры сужэнствах свецкім вернікам, мужчынам і жанчынам. Улічваючы патрэбы мясцовага кантэксту, варта падумаць аб пашырэнні і ўстанаўленні гэтых магчымасцяў для выканання свецкага служэння. Нарэшце, ёсць спантанныя паслугі, якія не патрабуюць дадатковых умоў або выразнага прызнання. Яны паказваюць, што ўсе вернікі рознымі спосабамі ўдзельнічаюць у місіі праз свае дары і харызмы. Свецкім вернікам, як мужчынам, так і жанчынам, трэба даваць больш шырокія магчымасці для ўдзелу, таксама даследуючы новыя формы паслугі і служэння ў адказ на пастырскія патрэбы нашага часу, у духу супрацоўніцтва і дыферэнцыраванай сумеснай адказнасці. У прыватнасці сінадальнага працэсу выявілася некаторыя канкрэтныя патрэбы, на іх трэба рэагаваць у залежнасці ад розных кантэкстаў. Большы ўдзел свецкіх мужчын і жанчын у працэсах распазнавання ў касцёле і на ўсіх этапах працэсаў прыняцця рашэнняў, складанне, прыняцце і пацвярджэнне рашэнняў. Большы доступ свецкіх мужчын і жанчын да адказных пасад у дыяцэзіях і касцёльных установах, уключаючы семінары, тэалагічныя інстытуты і факультэты, больш поўная рэалізацыя існуючых палажэнняў. Большае прызнанне і падтрымка жыцця і харызмаў кансакраваных мужчын і жанчын і іх занятасці на адказных касцёльных пасадах. Большая колькасць кваліфікаваных свецкіх асоб, якія выконваюць ролю суддзяў ва ўсіх кананічных працэсах. Чыннае прызнанне годнасці і павага да правоў тых, хто працуе ў касцёле і яго інстытутах. Сінадальны працэс аднавіў усведамленне таго, што слуханне з'яўляецца важным кампанентам кожнага аспекту жыцця касцёла. Удзяленне сакраментаў, асабліва сакраменту паяднання, катэхезы, фармацыі і пастырскага суправаджэння.
У гэтым святле асамблея, выказваючы розныя перспектывы, засяродзілася таксама на прапанове заснаваць служэнне слухання і суправаджэння. Некаторыя былі за гэтую прапанову, таму што гэтае служэнне будзе прадстаўляць сабой прароцкі спосаб падкрэслівання важкасці слухання і суправаджэння ў супольнасці. Іншыя казалі, што слуханне і суправаджэнне з'яўляецца абавязкам усіх ахрышчаных і не маюць патрэбы ў асобным служэнні. Іншыя па-ранейшаму падкрэслівалі неабходнасць далейшага вывучэння, напрыклад, сувязі паміж гэтым служэннем слухання і суправаджэння і духоўным суправаджэннем, пастырскім кансультаваннем і цэлебрацыі сакраменту паяднання. Было таксама прапанавана, каб патэнцыйнае служэнне слухання і суправаджэння было асабліва накіравана на прыняцце тых, хто знаходзіцца на ўзбочыне касцёльнай супольнасці, тых, хто вяртаецца пасля адыходу, і тых, хто шукае праўду і жадае дапамогі ў сустрэчы з панам. Такім чынам, у гэтым плане павінна працягвацца распазнанне. У мясцовых кантэкстах, дзе такая патрэба адчуваецца мацней, можна паспрабаваць вывучыць патэнцыйныя падыходы, на якіх грунтуецца распазнаванне. Частка 3. Закінуць сетку. Перамена працэсаў. Сказаў ім Езус: «Дзеці, ці маеце што з'есці?» Яны адказалі яму: «Не». А ён сказаў ім: «Закіньце сетку з правага боку чоўна і знойдзеце». Яны закінулі і не маглі ўжо выцягнуць яе з-за мноства рыбы. Рыбалка не прынесла плёну, і прыйшоў час вяртацца на бераг. Тым не менш гучыць уладны голас, які запрашае вучняў зрабіць тое, чаго яны адны не зрабілі б, указваючы на магчымасць, якую іх вочы і розум не маглі зразумець. Закіньце сетку з правага боку чоўна і знойдзеце. Падчас гэтага сінадальнага падарожжа мы імкнуліся пачуць гэты голас і прыняць яго. У малітве і дыялогу мы зразумелі, што касцёльнае распазнанне, клопат пра працэсы прыняцця рашэнняў, арыентацыя на адказнасць і ацэнка нашых рашэнняў з'яўляюцца практыкамі, праз якія мы адказваем на слова, якое паказвае нам шляхі місіі. Гэтыя тры практыкі цесна пераплецены. Працэсы прыняцця рашэнняў патрабуюць касцёльнага распазнання, якое патрабуе слухання ў атмасферы даверу, якая падтрымліваецца празрыстасцю і падсправаздачнасцю. Давер павінен быць узаемным. Асобы, якія прымаюць рашэнні, павінны ўмець давяраць народу Божаму і слухаць яго. Апошняму, у сваю чаргу, трэба ўмець давяраць уладам. Гэтае цэласнае бачанне падкрэслівае, што кожная з гэтых практык залежыць ад іншых і падтрымлівае іх такім чынам, служачы здольнасці касцёла выконваць сваю місію. Для ўдзелу ў працэсах прыняцця рашэнняў, якія заснаваны на касцёльным распазнаванні і адлюстроўваюць культуру празрыстасці, падсправаздачнасці і ацэнкі, патрэбна фармацыя. Неабходна фармацыя не толькі тэхнічная, яна павінна таксама даследаваць тэалагічныя, біблійныя і духоўныя асновы. Усе ахрышчаныя маюць патрэбу ў гэтай фармацыі ў сведчанні, місіі, святасці і служэнні, якая падкрэслівае суадказнасць. Для тых, хто займае адказныя пасады або служыць касцёльнаму распазнанню, яна набывае асаблівыя формы. Касцёльнае распазнанне дзеля місіі. Каб спрыяць развіццю адносін, здольных падтрымліваць і арыентаваць місію касцёла, прыярытэтам павінна быць выкарыстанне евангельскай мудрасці, якая дазволіла апостальскай супольнасці Іерусалема замацаваць вынікі першай сінадальнай падзеі наступнымі словамі: «Бо Дух Святы і мы пастанавілі». Гэта распазнанне, якое можа быць кваліфікавана як касцёльнае, бо гэта Божы народ прадпрыняў яго з увагі на місію. Дух, якога Айцец пасылае ў імя Езуса, які навучае ўсяму, вядзе вернікаў ва ўсе часы да ўсёй праўды. Дзякуючы прысутнасці і трываламу дзеянню Духа, традыцыя, якая паходзіць ад апосталаў, развіваецца ў касцёле. Звяртаючыся да святла Духа, Божы народ, які ўдзельнічае ў прароцкай дзейнасці Хрыста, стараецца пазнаць сапраўдныя знакі прысутнасці або намераў Божых у падзеях, патрэбах і жаданнях, у якіх удзельнічае разам з іншымі людзьмі нашага часу. Гэтае распазнанне абапіраецца на ўсе дары мудрасці, якія Пан удзяляе касцёлу, і на сенсус фідэй, якім Дух надзяляе ўсіх ахрышчаных. Менавіта ў гэтым духу жыццё місійнага і сінадальнага касцёла павінна быць перагледжана і пераарыентавана. Касцёльнае распазнанне
Гэта не арганізацыйная тэхніка, а духоўная практыка, заснаваная на жывой веры. Яна патрабуе ўнутранай свабоды, пакоры, малітвы, узаемнага даверу, адкрытасці на новае і адданасці волі Бога. Гэта ніколі не проста выклад асабістага ці груповага пункта гледжання або падвядзення вынікаў розных індывідуальных меркаванняў. Кожны, гаворачы паводле сумлення, пакліканы адкрыцца на іншых, хто дзеліцца паводле сумлення. У гэтым абмене яны імкнуцца разам распазнаць, што кажа дух касцёлам. Паколькі касцёльнае распазнанне прадугледжвае ўклад кожнага, яно адначасова з'яўляецца умовай і прывілеяваным выразам сінадальнасці, у якой перажываецца камунія, місія і ўдзел. Чым больш кожны будзе пачуты, тым багацейшым будзе распазнанне. Таму важна, каб мы спрыялі як мага больш шырокаму ўдзелу ў працэсе распазнання, асабліва з удзелам тых, хто знаходзіцца на ўзбочыне хрысціянскай супольнасці і грамадства. Слуханне Божага Слова з'яўляецца зыходным пунктам і крытэрыям усякага касцёльнага распазнання. Святое Пісанне сведчыць, што Бог прамаўляў да свайго народа да таго, што даў нам у Езусе паўнату ўсяго аб'яўлення. Яно паказвае месцы, дзе мы можам пачуць яго голас. Бог размаўляе з намі перш за ўсё ў літургіі, таму што сам Хрыстос прамаўляе, калі ў касцёле чытаюць Святое Пісанне. Бог прамаўляе праз жывую традыцыю касцёла, настаўніцтва, асабістае супольнае разважанне над Святым Пісаннем і практыкі народнай пабожнасці. Бог працягвае аб'яўляць сябе праз крык тых, хто стаў бедным і ў падзеях чалавечай гісторыі. Бог таксама мае зносіны са сваім народам праз элементы стварэння, само існаванне якіх паказвае надзеянне творцы, якія напоўнены прысутнасцю жыватворчага духа. Нарэшце, Бог прамаўляе таксама праз асабістае сумленне кожнага чалавека, якое ёсць самы таемны асяродак чалавека і яго святыня, дзе ён знаходзіцца сам-насам з Богам, голас якога гучыць у глыбіні яго душы. Касцёльнае распазнанне патрабуе пастаяннага клопату і фарміравання сумлення і сталення сенсус фідэй, каб не занядбаць ніякага месца, дзе Бог прамаўляе і прыходзіць на сустрэчу са сваім народам. Крокі касцёльнага распазнання будуць адрознівацца ў залежнасці ад розных месцаў і іх традыцый. Грунтуючыся на сінадальным вопыце, мы вызначылі некаторыя элементы распазнання, якія варта згадаць. А. Дакладнае вызначэнне аб'екта распазнання і распаўсюджвання інфармацыі і сродкаў яе адэкватнага разумення. Б. Вылучэнне дастатковай колькасці часу для малітоўнай падрыхтоўкі, для слухання Божага Слова і для разважання над пытаннем. В. Унутраная свабода адносна ўласных інтарэсаў, як асабістых, так і групавых, і імкнення да агульнага дабра. Г. Уважлівае і паважлівае прыслухоўванне да голасу кожнага. Д. Пошук як мага больш шырокага кансэнсусу, які ўзнікне, калі ў нас запалаюць сэрцы, не хаваючы канфліктаў, не шукаючы кампрамісаў, якія зніжаюць каштоўнасць. Е. Фармуляванне лідарамі працэсу кансэнсусу такім чынам, каб удзельнікі маглі сказаць, прызнаюць яны сябе ў ім ці не. Працэс распазнання павінен прывесці да сталага прыняцця рашэння ўсімі, нават тымі, чые асобныя меркаванні не прымаюцца. Працэс павінен таксама прадугледжваць перыяд для прыняцця супольнасцю, які прывядзе да далейшага разгляду і ацэнкі. Распазнанне заўсёды разгортваецца ў пэўным кантэксце, складанасці і асаблівасці якога трэба разумець як мага паўней. Каб распазнанне было сапраўды касцёльным, яно павінна выкарыстоўваць адпаведныя сродкі. Яны ўключаюць у сябе належную біблійную экзегезу, якая дапамагае інтэрпрэтаваць і разумець біблійныя тэксты, пазбегаючы пры гэтым няпоўных або фундаменталісцкіх інтэрпрэтацый. Веданне айцоў касцёла, традыцый і вучэнняў настаўніцтва згодна з іх рознай ступенню аўтарытэтнасці. Уклад розных тэалагічных дысцыплін, уклад гуманітарных, гістарычных, сацыяльных і кіраўнічых навук. Без іх немагчыма зразумець кантэкст, у якім і з мэтай якога адбываецца распазнанне. Касцёл карыстаецца вялікай разнастайнасцю падыходаў і ўстояных метадаў распазнання. Гэтая разнастайнасць з'яўляецца дарам, бо дазваляе адаптавацца да розных кантэкстаў і аказваецца плённай. Трымаючы перад вачыма нашу агульную місію,
Мы павінны ўвесці гэтыя розныя падыходы ў дыялог, гарантуючы, што яны не страцяць свой спецыфічны характар і не стануць зацвярдзелымі ў сваім выкарыстанні. Вельмі важна прапанаваць магчымасці фармацыі, якія распаўсюджваюць і падмацоўваюць у мясцовых касцёлах культуру касцёльнага распазнання, арыентаваную на місію, пачынаючы з невялікіх касцёльных супольнасцяў і парафій. Гэта асабліва неабходна для тых, хто займае кіруючыя пасады. Не менш важна заахвочваць фармацыю пасрэднікаў, чый уклад часта мае вырашальнае значэнне ў працэсе распазнання. Структура працэсу прыняцця рашэнняў. У сінадальным касцёле ўся супольнасць у свабоднай і багатай разнастайнасці яе членаў паклікана разам маліцца, слухаць, аналізаваць, весці дыялог, распазнаваць і даваць парады пры прыняцці пастырскіх рашэнняў. Для місіі. Шляхам развіцця сінадальнага касцёла з'яўляецца спрыянне як мага большаму ўдзелу ўсяго Божага народу ў працэсах прыняцця рашэнняў. Калі праўда, што сам лад жыцця і дзейнасці касцёла з'яўляецца сінадальным, то гэтая практыка з'яўляецца важнай для місіі касцёла і патрабуе распазнання, дасягнення кансэнсусу і прыняцця рашэнняў праз выкарыстанне розных структур і інстытутаў сінадальнасці. Супольнасць вучняў, скліканая і пасланая панам, не з'яўляецца ні аднастайнай, ні бясформеннай. Гэта яго цела, якое складаецца з розных членаў, супольнасць з гісторыяй, у якой валадарства Бога прысутнічае як зерне і пачатак на службе яго прыйсцю сярод усёй чалавечай сям'і. Айцы касцёла разважаюць аб супольным характары місіі Божага народу праз патройнае нічога без. Нічога без біскупа, нічога без рады прэзбітэраў, нічога без згоды народу. Калі гэтая логіка нічога без ігнаруецца, тоеснасць касцёла зацямняецца, а яго місія сустракае перашкоду. Гэтыя эклезіялагічныя рамкі ствараюць абавязательства садзейнічаць удзелу, заснаванаму на дыферэнцыраванай суадказнасці. Кожнага члена супольнасцяў трэба паважаць, цаніць яго дары і здольнасці ў святле мэты сумеснага прыняцця рашэнняў. Для палягчэння гэтага працэсу патрабуюцца больш-менш складаныя інстытуцыйныя механізмы ў залежнасці ад памеру супольнасці. Дзеючы закон ужо прадугледжвае такія органы ўдзелу на розных узроўнях. Яны будуць разгледжаны далей у дакуменце. Мэтазгодна задумацца над працэсамі прыняцця рашэнняў, каб забяспечыць іх эфектыўную функцыянальнасць. Гэтыя працэсы звычайна ўключаюць у сябе перыяд распрацоўкі і падрыхтоўкі праз сумеснае распазнанне, кансультацыі і супрацоўніцтва, які інфармуе і падтрымлівае наступнае прыняцце рашэння кампетэнтным органам. Паміж двумя элементамі працэсу няма канкурэнцыі або канфлікту. Наадварот, яны абодва спрыяюць таму, каб прынятыя рашэнні былі плёнам паслухмянасці ўсіх таму, чаго Бог хоча для свайго касцёла. Па гэтай прычыне неабходна заахвочваць працэдуры, якія робяць эфектыўнай узаемнасць паміж сходам і старшынёй у атмасферы адкрытасці на духа і ўзаемнага даверу ў пошуках кансэнсусу, які, магчыма, можа быць аднадушным. Пасля прыняцця рашэння патрабуецца працэс рэалізацыі і ацэнкі, у які зноў уключаюцца розныя ўдзельнікі, але па-новаму. Асобы, якія маюць уладу, у шэрагу выпадкаў абавязаны дзеючым заканадаўствам правесці кансультацыі перад прыняццем рашэння. Асобы, якія маюць пастырскую ўладу, абавязаны слухаць тых, хто ўдзельнічае ў кансультацыі, і не павінны паводзіць сябе так, быццам кансультацыі не было. Такім чынам, тыя, хто мае ўладу, не павінны адступаць ад плёну кансультацый, якія прыводзяць да пагаднення без важкай прычыны, якая павінна быць належным чынам растлумачана. Як і ў любой супольнасці, якая жыве паводле справядлівасці, ажыццяўленне ўлады ў касцёле не заключаецца ў адвольным навязванні волі. Наадварот, уладу трэба заўсёды выкарыстоўваць у служэнні камуніі і прыняццю Хрыста, які з'яўляецца праўдай, да якой вядзе нас Дух Святы у розныя моманты і ў розных сітуацыях. У сінадальным касцёле ўлада біскупа, калегіі біскупаў і рымскага біскупа ў дачыненні да прыняцця рашэнняў з'яўляецца непарушнай, бо грунтуецца на іерархічнай структуры касцёла, устаноўленай Хрыстом. Яна адначасова служыць адзінству і законнай разнастайнасці. Аднак такое выкананне паўнамоцтваў не пазбаўлена межаў. Яно не можа ігнараваць кірунак, які ўзнікае ў выніку належнага распазнання ў рамках кансультацыйнага працэсу, асабліва калі гэта робіцца органамі ўдзелу.
Недарэчна супрацьпастаўляць адзін аднаму кансультатыўныя і дарадчыя элементы, якія ўдзельнічаюць у прыняцці рашэння. У касцёле дарадчы элемент ажыццяўляецца з дапамогай усіх і ніколі без тых, чыё пастырскае кіраванне дазваляе прымаць рашэнне ў сілу сваёй пасады. Па гэтай прычыне неабходна перагледзець частую фармуліроўку кодэкса кананічнага права, толькі кансультатыўны, голас, каб выключыць магчымасць двухсэнсоўнасці. Падаецца мэтазгодным правесці перагляд кананічнага права з сінадальнай перспектывы, удакладніўшы адрозненне і сувязь паміж кансультатыўным і рашаючым голасам і праліўшы святло на абавязкі тых, хто выконвае розныя ролі ў працэсе прыняцця рашэнняў. Для таго, каб працэсы прыняцця рашэнняў, якія разглядаюцца тут, прынеслі плён, вельмі важна, каб яны праводзіліся ўпарадкавана і каб людзі, якія ўдзельнічаюць у гэтым, бралі на сябе свае абавязкі. У прыватнасці, адпаведная ўлада павінна дакладна вызначыць аб'ект кансультацыі і абмеркавання, а таксама удакладніць, хто нясе канчатковую адказнасць за прыняцце рашэння. Яна павінна вызначыць тых, з кім варта пракансультавацца, у тым ліку тых, хто мае пэўную кампетэнцыю, або на каго ўплывае пытанне, якое разглядаецца. Яна таксама павінна гарантаваць, што ўсе ўдзельнікі маюць доступ да адпаведных даных, каб яны маглі зрабіць інфармаваны ўклад у працэс. Тыя, з кім праводзяцца кансультацыі, індывідуальна або як члены калегіяльнага органа, бяруць на сябе наступную адказнасць – даваць свой унёсак сумленна, шчыра, з інфармаваным сумленнем і дзейнічаючы ў добрай волі, паважаючы канфідэнцыяльнасць атрыманай інфармацыі, прапаноўваючы выразна сфармуляваныя думкі, якія вызначаюць іх асноўныя ідэі. І гэта дазволіць пастырскай уладзе растлумачыць, якім чынам яны прынялі да ўвагі кансультацыю, калі рашэнне будзе адрознівацца ад прапанаваных меркаванняў. Нарэшце, калі кампетэнтная ўлада сфармулявала рашэнне, паважаючы працэс кансультацый і выразна выклаўшы прычыны свайго рашэння, з прычыны сувязі камуніі, якая іх аб'ядноўвае, усе ахрышчаныя павінны паважаць і выконваць гэтае рашэнне. Яны павінны рабіць гэта нават калі яно адрозніваецца ад іх уласнага меркавання, але яны таксама павінны свабодна ўдзельнічаць на этапе ацэнкі. Заўсёды ёсць магчымасць звярнуцца ў вышэйстаячую інстанцыю ў адпаведнасці з заканадаўствам. Правільнае і рашучае ажыццяўленне працэсу прыняцця рашэнняў у сінадальным стылі будзе садзейнічаць развіццю Божага народу шляхам удзелу, асабліва праз выкарыстанне інстытуцыянальных сродкаў, прадугледжаных кананічным правам. У прыватнасці праз органы ўдзелу. Без канкрэтных змен у кароткатэрміновай перспектыве візія сінадальнага касцёла страціць давер, і гэта адштурхне тых членаў Божага народу, якія чэрпалі сілу і надзею з сінадальнага падарожжа. Мясцовыя касцёлы павінны знайсці спосабы ажыццяўлення гэтых змен. Празрыстасць, падсправаздачнасць і ацэнка. Прыняцце рашэнняў не завяршае працэсу распазнання. Яно павінна суправаджацца практыкамі падсправаздачнасці і ацэнкі, якая праводзіцца ў духу празрыстасці, натхнёнай евангельскімі крытэрыямі. Адказнасць перад супольнасцю за сваё служэнне належыць да нашай найстарэйшай традыцыі, да самога апостальскага касцёла. Раздзел 11 дзеяў апосталаў прапануе нам прыклад прыцягнення Пятра да адказнасці пасля яго вяртання ў Іерусалем за тое, што ён хрысціў Карнелія, язычніка. Чаму ты хадзіў да неабрэзаных і еў з імі? Пётр адказаў, выклаўшы прычыны свайго рашэння. У прыватнасці было прапанавана праліць больш святла на значэнне празрыстасці. Сінадальны працэс звязаў гэта з такімі словамі, як праўда, лаяльнасць, яснасць, сумленнасць, цэласнасць, паслядоўнасць, адмова ад невядомасці, крывадушнасці, двухсэнсоўнасці і адсутнасць схаваных матываў. Евангельскае благаслаўленне чыстых сэрцам і наказ быць простымі, як галубы, пераклікаецца ў гэтым плане таксама са словамі апостала Паўла. Мы адракліся ад сарамлівых скрытых спраў, мы не паводзім сябе падступна і не скажаем Божага слова, але праз выяўленне праўды даручаем сябе сумленню кожнага чалавека перад Богам. Такім чынам, калі мы гаворым пра празрыстасць, мы маем на ўвазе фундаментальную пазіцыю, заснаваную на святым пісанні, а не шэраг адміністрацыйных або працэдурных патрабаванняў. Празрыстасць у правільным евангельскім сэнсе не ставіць пад пагрозу павагу да прыватнага жыцця і канфідэнцыяльнасці, абарону асобы, яе годнасці і правоў, нават перад абліччам неабгрунтаваных патрабаванняў грамадзянскіх уладаў.
Аднак гэтая канфідэнцыяльнасць ніколі не можа легітымізаваць практыкі, якія супярэчаць Евангелію, або стаць падставай для прыкрыцця або для абыходу дзеянняў па барацьбе са злом. Што тычыцца таямніцы споведзі, сакраментальная пячатка з'яўляецца неабходнай, і ніякая чалавечая ўлада не мае над ёй юрысдыкцыі і не можа прэтэндаваць на яе. Стаўленне да празрыстасці, якое мы толькі што акрэслілі, забяспечвае давер і аўтарытэт, неабходныя сінадальнаму касцёлу, які ўважліва ставіцца да адносін. Калі гэты давер парушаецца, больш за ўсё пакутуюць самыя слабыя і ўразлівыя. Усюды, дзе касцёл карыстаецца даверам, практыка празрыстасці, падсправаздачнасці і ацэнкі спрыяе ўмацаванню даверу да яго. Гэтыя практыкі яшчэ больш крытычныя там, дзе давер да касцёла патрабуе аднаўлення. Яны асабліва важныя для абароны непаўналетніх і ўразлівых дарослых. Гэтыя практыкі спрыяюць захаванню вернасці касцёла сваёй місіі. Адсутнасць гэтых практык з'яўляецца адным з наступстваў клерыкалізму, які такім чынам распальваецца яшчэ больш. Клерыкалізм заснаваны на імпліцытным дапушчэнні, што тыя, хто мае ўладу ў касцёле, не павінны несці адказнасці за свае ўчынкі і рашэнні, як калі б яны былі ізаляваны ад астатняга Божага народу або стаялі вышэй за яго. Празрыстасць і падсправаздачнасць трэба заклікаць не толькі ў выпадках сексуальнага, фінансавага і іншага насілля. Гэтыя практыкі тычацца таксама ладу жыцця пастыраў, пастырскага планавання, метадаў евангелізацыі і таго, як касцёл паважае чалавечую годнасць, напрыклад, ва ўмовах працы ў сваіх установах. Калі сінадальны касцёл хоча быць гасцінным, то культура і практыка адказнасці павінны фарміраваць яго дзеянні на ўсіх узроўнях. Аднак тыя, хто мае ўладу, нясуць большую адказнасць у гэтым плане і пакліканы даць справаздачу перад Богам і яго народам. У той час, як падсправаздачнасць перад начальствам практыкавалася на працягу стагоддзяў, вымярэнне падсправаздачнасці ўлады перад грамадствам патрабуе аднаўлення. Натхненнем у гэтым плане могуць служыць структуры і працэдуры, устаноўленыя вопытам кансекраванага жыцця, напрыклад, капітулы, кананічныя візітацыі і гэтак далей. Таксама неабходна мець структуры і метады рэгулярнай ацэнкі выканання служэння. Такая ацэнка не з'яўляецца асуджэннем асобы. Хутчэй, яна дае магчымасць дапамагчы служыцелю, вылучыўшы станоўчыя аспекты яго служэння і выявіўшы вобласці, якія трэба палепшыць. Ацэнка таксама дапамагае мясцоваму касцёлу вучыцца з вопыту, карэкціраваць планы дзеянняў, вызначаць вынікі сваіх рашэнняў у сувязі з яго місіяй і заставацца ўважлівым да голасу Духа Святога. Мясцовыя касцёлы і іх аб'яднанні нясуць адказнасць за развіццё эфектыўных формаў і працэсаў падсправаздачнасці і ацэнкі ў сінадальным парадку, у дадатак да падтрымлівання крытэрыяў і кантролю за структурамі, ужо устаноўленымі кананічнымі нормамі. Яны павінны адпавядаць кантэксту, у тым ліку патрабаванням грамадзянскага права, законным чаканням грамадства і наяўнасці экспертаў у гэтай галіне. Неабходна таксама абапірацца на навыкі асоб, асабліва свецкіх, якія валодаюць вялікім вопытам у пытаннях падсправаздачнасці і ацэнкі. Для выкарыстання ў кантэксце касцёла трэба распазнаць і адаптаваць найлепшыя практыкі грамадзянскай супольнасці. Тое, якім чынам працэсы падсправаздачнасці і ацэнкі рэалізуюцца на мясцовым узроўні, павінна быць адлюстравана ў справаздачы, якая прадстаўляецца падчас візіту ад лімена. Здаецца неабходным забяспечыць устанаўленне ўсюды як мінімум наступнага ў формах адпаведных розным кантэкстам. А. Эфектыўнага функцыянавання фінансавых рад. Б. Эфектыўнага ўдзелу Божага народу, асабліва больш кампетэнтных членаў, у пастырскім і фінансавым планаванні. В. Падрыхтоўкі і публікацыі у адпаведнасці з мясцовым кантэкстам і ў даступнай форме штогадовай фінансавай справаздачы, па магчымасці праверанай знешнім аўдытам, якая дэманструе празрыстасць таго, як адбываецца кіраванне матэрыяльнымі дабротамі і фінансавымі рэсурсамі касцёла і яго інстытутаў. Г. Падрыхтоўкі і публікацыі штогадовай справаздачы аб выкананні місіі мясцовага касцёла, у тым ліку ініцыятыў па стварэнні бяспекі, абароне непаўналетніх і ўразлівых дарослых, а таксама прагрэсу дасягнутага ў спрыянні доступу свецкіх да ўладных пасад і прыняцця рашэнняў, акрэсліваючы долю мужчын і жанчын. Д. Перыядычна ацэнак усіх службаў і роляў у касцёле. Трэба зразумець,
што гэта не бюрократычная задача сама па сабе. Гэта хутчэй камунікацыйная праца, якая становіцца магутным адукацыйным інструментам для перамены культуры. Яна таксама дазваляе нам зрабіць больш бачнымі многія каштоўныя ініцыятывы касцёла і яго інстытутаў, якія занадта часта застаюцца схаванымі. Сінадальнасць і органы ўдзелу. Ахрышчаныя ўдзельнічаюць у працэсах прыняцця рашэнняў падсправаздачнасці і ацэнкі праз інстытуцыянальныя структуры, перш за ўсё праз тыя, якія ўжо прадугледжаны для мясцовага касцёла ў існуючым кодэксе кананічнага права. У лацінскім касцёле гэта дыяцэзіяльны сінод, святарская рада, дыяцэзіяльная пастырская рада, парафіяльная пастырская рада, дыяцэзіяльная і парафіяльная рада па эканамічных пытаннях. Ва ўсходніх каталіцкіх касцёлах гэта епархіяльны сход, епархіяльная рада па эканамічных пытаннях, святарская рада, епархіяльная пастырская рада, парафіяльныя рады. Члены ўдзельнічаюць на падставе сваёй касцёльнай ролі і сваіх дыферэнцыраваных абавязкаў і магчымасцей, харызмы, служэння, вопыт, кампетэнцыі і гэтак далей. Кожны з гэтых органаў адыгрывае пэўную ролю ў распазнаванні, неабходным для інкультураванага абвяшчэння Евангелля, для місіі супольнасці ў сваім асяроддзі і для сведчання ахрышчаных. Яны таксама ўстаноўленымі шляхамі ўносяць свой уклад у працэсы прыняцця рашэнняў. Гэтыя органы самі становяцца суб'ектамі падсправаздачнасці і ацэнкі, бо ім трэба будзе даць справаздачу за сваю працу. Органы ўдзелу ўяўляюць сабой адну з найбольш перспектыўных сфер дзейнасці для хуткага ажыццяўлення сінадальных рэкамендацый, што хутка прывядзе да прыкметных змен. Сінадальны касцёл грунтуецца на існаванні, эфектыўнасці і дзейснай жыццяздольнасці гэтых суб'ектаў удзелу, а не толькі на іх намінальным існаванні. Гэта патрабуе таго, каб яны дзейнічалі ў адпаведнасці з кананічнымі палажэннямі або легітымнымі звычаямі і з павагай да статутаў і правілаў, якія іх рэгулююць. Па гэтай прычыне мы настойваем на тым, каб яны былі абавязковымі, як гэтага прасілі на ўсіх этапах сінадальнага працэсу, каб яны маглі выконваць сваю ролю цалкам, а не толькі ў чыста фармальна, у адпаведнасці з рознымі мясцовымі кантэкстамі. Акрамя таго, неабходна разгледзець структуру і дзейнасць гэтых органаў. Пачаць трэба з прыняцця сінадальнага метаду працы. Арыенцірам можа стаць размова ў духу пасля адпаведнай адаптацыі. Асаблівую ўвагу трэба звярнуць на спосаб адбору членаў. Калі выбары не прадугледжаны, варта правесці сінадальную кансультацыю, якая будзе максімальна адлюстроўваць рэчаіснасць супольнасці або мясцовага касцёла, і адпаведная ўлада павінна прыступіць да прызначэння на аснове яе вынікаў, паважаючы сувязь паміж кансультацыямі і абмеркаваннем, апісаную вышэй. Неабходна таксама пераканацца, што члены дыяцэзіяльных і парафіяльных пастырскіх радаў таксама павінны мець права прапаноўваць пункты парадку дня, аналагічна як гэта дазволена ў святарскай радзе. Неабходна надаваць роўную ўвагу членству ў арганізацыях удзелу, каб заахвочваць да большага ўдзелу жанчын, маладых людзей і тых, хто жыве ў беднасці або на ўзбочыне. Больш за тое, вельмі важна, каб гэтыя арганізацыі ўключалі ахрышчаных, адданых жыццю верай у штодзённых абставінах жыцця, выразна адданых апостальскаму і місійнаму жыццю, а не толькі тых, хто займаецца ўнутранай арганізацыяй касцёльнага жыцця і паслуг. Тым самым касцёльнае распазнаванне атрымае карысць ад большай адкрытасці, здольнасці аналізаваць рэчаіснасць і множнасці перспектыў. Магчыма, было б мэтазгодна прадугледзець удзел дэлегатаў ад іншых касцёлаў і хрысціянскіх супольнасцяў, як гэта адбылося падчас гэтай сінадальнай асамблеі, або прадстаўнікоў рэлігіі, прысутных на дадзенай тэрыторыі. Мясцовыя касцёлы і іх аб'яднанні могуць больш карэктна вызначыць крытэрыі для складу органаў удзелу, прыдатныя для кожнага кантэксту. Асамблея звярнула асаблівую ўвагу на лепшыя практыкі і станоўчы вопыт рэформаў. Сюды ўваходзіць стварэнне сеткі пастырскіх радаў у супольнасцях, парафіях, пастырскіх раёнах і паміж дыяцэзіяльнымі пастырскімі радамі. Таксама заахвочваецца рэгулярнае правядзенне касцёльных сходаў на ўсіх узроўнях. Без абмежавання кансультацый да членаў каталіцкага касцёла гэтыя сходы павінны быць адкрытымі для выслухоўвання ўкладу іншых касцёлаў і хрысціянскіх супольнасцяў. Варта звярнуць увагу і на іншыя рэлігіі на дадзенай тэрыторыі. Асамблея прапануе больш высока ацаніць дыяцэзіяльны сінод і епархіяльны сход як органы рэгулярных кансультацый паміж біскупам і даверанай яму часткай Божага народу,
Яны павінны быць месцам слухання, малітвы, распазнання, асабліва калі гаворка ідзе пра выбар, які датычыцца жыцця і місіі мясцовага касцёла. Акрамя таго, дыяцэзіяльны сінод можа стаць сферай ажыццяўлення падсправаздачнасці і ацэнкі, дзе біскуп дае справаздачу аб пастырскай дзейнасці ў розных сферах, аб рэалізацыі дыяцэзіяльнага пастырскага плана, прыняцця сінадальных працэсаў усяго касцёла, ініцыятыў у стварэнні бяспекі і кіравання фінансамі і зямнымі дабротамі. Таму неабходна ўзмацніць існуючыя кананічныя палажэнні, каб лепш адлюстраваць місійны і сінадальны характар кожнага мясцовага касцёла, прадугледзеўшы, каб гэтыя органы збіраліся рэгулярна, а не зрэдку. Частка 4. Багаты ўлоў. Перамена сувязяў. А іншыя вучні прыплылі на чоўне, цягнучы сетку з рыбай. Пайшоў Сымон Пётр і выцягнуў на бераг сетку, поўную вялікіх рыб, якіх было 153. І хоць іх было столькі, сетка не парвалася. Сеткі, закінутыя на слова ўваскрослага, далі багаты ўлоў. Цягнучы сеткі, усе вучні працуюць разам, а Пётр адыгрывае асаблівую ролю. У Евангеллі лоўля рыбы – гэта сумесная дзейнасць. Кожны мае сваё асаблівае заданне, адрознае, але ўзгодненае з іншымі. Гэта сінадальны касцёл у дзеянні. Ён заснаваны на повязях камуніі, якія нас яднаюць, і на прасторы для ўсіх народаў і ўсіх культур. У той час, калі адбываюцца вялікія змены ў нашым уяўленні аб месцах, дзе касцёл мае карані і дзе ён пілігрымуе, нам неабходна культываваць новыя формы абмену дарамі і сеткі сувязяў, што нас аб'ядноўваюць. У гэтым нас падтрымлівае служэнне біскупаў у еднасці паміж сабою і з біскупам Рыма. Цвёрда ўкаранёныя, аднак пілігрымуючыя. Абвяшчэнне Евангелля абуджае веру ў сэрцах мужчын і жанчын і вядзе да заснавання касцёла ў пэўным месцы. Касцёл нельга зразумець па-за яго каранямі на пэўнай тэрыторыі, у той прасторы ў тым часе, дзе адбываецца супольны досвед сустрэчы з Богам, які збаўляе. Гэтае лакальнае вымярэнне нашага касцёла захоўвае багатую разнастайнасць праяў веры, заснаваных на пэўным культурным і гістарычным асяроддзі. Супольнасць мясцовых касцёлаў з'яўляецца выразам еднасці вернікаў у адзіным касцёле. Такім чынам, сінадальнае навяртанне заклікае кожнага чалавека пашыраць прастору свайго сэрца, таму што сэрца з'яўляецца першым месцам, дзе адгукаюцца ўсе нашы адносіны, заснаваныя на асабістых адносінах кожнага верніка з Езусам Хрыстом і яго касцёлам. Гэта зыходны пункт і ўмова любой сінадальнай перамены сувязяў ў нашай супольнасці і тых прастораў, дзе мы з'яўляемся касцёлам. Пастырства не можа абмяжоўвацца клопатам аб адносінах паміж людзьмі, якія ўжо адчуваюць сябе блізкімі, а спрыяе сустрэчы паміж усімі мужчынамі і жанчынамі. Вопыт укаранёнасці азначае сутыкненне з глыбокімі сацыяльна-культурнымі зменамі, якія змяняюць разуменне месца. Месца больш нельга мысліць у чыста геаграфічных і прасторавых тэрмінах. У наш час яно звязана з прыналежнасцю чалавека да сеткі адносін і да культуры, чыя тэрытарыяльныя карані больш дынамічныя і гнуткія, чым калі-небудзь раней. Адным з асноўных фактараў, якія выклікаюць гэтыя змены, з'яўляецца урбанізацыя. Сёння ўпершыню ў гісторыі чалавецтва большая частка насельніцтва свету жыве ў гарадах. Вялікія гарады часта ўяўляюць сабой гарадскія масы без гісторыі і ідэнтычнасці, у якіх людзі жывуць ізалявана. Традыцыйныя тэрытарыяльныя сувязі перавызначаюцца, сціраюцца межы дыяцэзій і парафій. Жывучы ў такіх умовах, касцёл пакліканы адбудоўваць супольнае жыццё, надаваць твар безаблічным сутнасцям і ўмацоўваць адносіны ў гэтым асяроддзі. З гэтай мэтай мы павінны не толькі працягваць шанаваць усё яшчэ карысныя структуры. Нам таксама патрэбна місійная крэатыўнасць, каб даследаваць новыя формы пастырскай дзейнасці і вызначаць канкрэтныя працэсы клопату. Вясковыя кантэксты, некаторыя з якіх з'яўляюцца сапраўднай экзістэнцыяльнай перыферыяй, надалей не павінны знядбоўвацца. Яны патрабуюць асаблівай пастырскай увагі, як і месцы маргіналізацыі і выключэння. Па розных прычынах наш час адзначаны ростам мабільнасці насельніцтва.
Бежанцы і імігранты часта ўтвараюць дынамічныя супольнасці, у тым ліку рэлігійныя, якія робяць месцы, дзе яны пасяляюцца шматкультурнымі. Некаторыя падтрымліваюць трывалыя сувязі са сваёй краінай паходжання, асабліва з дапамогай лічбавых сродкаў масавай камунікацыі, і такім чынам ім цяжка наладжваць сувязі ў новай краіне. Іншыя аказваюцца без каранёў. Жыхарам краін прызначэння таксама цяжка прыняць прыезджых. Усе адчуваюць страсенне ў выніку сутыкнення з адрозненнем геаграфічнага, культурнага і моўнага паходжання і закліканы будаваць міжкультурныя супольнасці. Нельга не заўважаць уплыву з'явы міграцыі на жыццё касцёла. У гэтым сэнсе сітуацыя ў некаторых усходніх каталіцкіх касцёлах, дзе павялічваецца колькасць вернікаў, якія жывуць у дыяспары, з'яўляецца сімвалам гэтай рэчаіснасці. Падтрыманне сувязяў паміж рассеянымі людзьмі і іх уласнымі касцёламі і стварэнне новых сувязяў, якія паважаюць адрозненне духоўных і культурных каранёў, патрабуе прыняцця новых падыходаў. Распаўсюджванне лічбавай культуры, асабліва відавочнае сярод моладзі, глыбока змяняе іх вопыт прасторы і часу. Гэта ўплывае на іх штодзённую дзейнасць, камунікацыю і міжасабовыя адносіны, у тым ліку на веру. Магчымасці, якія дае інтэрнэт, змяняюць адносіны, сувязі і межы. У наш час мы часта адчуваем адзіноту і маргіналізацыю, хоць мы і звязаны як ніколі. Больш за тое, тыя, хто мае ўласныя эканамічныя і палітычныя інтарэсы, могуць выкарыстоўваць сацыяльныя сеткі для распаўсюджвання ідэалогіі і стварэння агрэсіўных і маніпулятыўных формаў палярызацыі. Мы недастаткова падрыхтаваныя да гэтага і павінны вылучыць рэсурсы для таго, каб лічбавае асяроддзе стала прарочай прасторай для місіі і абвяшчэння. Мясцовыя касцёлы павінны заахвочваць, падтрымліваць і суправаджаць тых, хто займаецца місіяй у лічбавым асяроддзі. Хрысціянскія лічбавыя супольнасці і групы, асабліва моладзь, таксама пакліканы паразважаць над тым, як яны ствараюць сувязі прыналежнасці, спрыяючы сустрэчы і дыялогу. Яны павінны прапаноўваць фармацыю сярод сваіх равеснікаў, развіваючы сінадальны спосаб быцця касцёла. Інтэрнэт, створаны як сетка сувязяў, прапануе новыя магчымасці для лепшага перажывання сінадальнага вымярэння касцёла. Гэтыя сацыяльныя і культурныя падзеі прымушаюць касцёл пераасэнсаваць, што азначае ў яго жыцці тэрмін мясцовы, і перагледзець свае арганізацыйныя структуры, каб яны маглі лепш служыць яго місіі. Вельмі важна разумець месца як рэальнае і фактычнае асяроддзе, у якім мы перажываем сваю чалавечнасць, не адмаўляючы, што яно таксама мае геаграфічнае і культурнае вымярэнне. Там, дзе створана сетка адносін, касцёл пакліканы выяўляць сваю сакраментальнасць і выконваць сваю місію. Суадносіны паміж месцам і прасторай прымушаюць нас таксама разважаць пра касцёл як пра дом. Калі ён не разглядаецца як замкнёная недаступная прастора, якую трэба абараняць любой цаной, вобраз дома звязваецца з прыняццем, гасціннасцю і інтэграцыяй. Само стварэнне – гэта наш агульны дом, дзе члены адной чалавечай сям'і жывуць разам з усімі іншымі стварэннямі. Наш абавязак, падмацаваны духам, заключаецца ў тым, каб касцёл успрымаўся як гасцінны дом, таямніца сустрэчы і збаўлення, школа еднасці для ўсіх сыноў і дачок Божых. Касцёл – гэта таксама Божы народ, які крочыць з Хрыстом. У ім кожны пакліканы быць пілігрымам надзеі. Пра гэта сведчыць традыцыйная практыка пілігрымавання. Народная пабожнасць з'яўляецца адным з месцаў місійнага сінадальнага касцёла. Мясцовы касцёл, які разумеецца як дыяцэзія або епархія, з'яўляецца фундаментальнай сферай, у якой найбольш поўна праяўляецца еднасць ахрышчаных у Хрысце. Мясцовы касцёл як супольнасць збіраецца на цэлебрацыі эўхарыстыі, якую узначальвае яе біскуп. Кожны мясцовы касцёл мае сваю ўласную ўнутраную арганізацыю, адначасова падтрымліваючы адносіны з іншымі мясцовымі касцёламі. Парафія з'яўляецца адной з галоўных арганізацыйных адзінак у мясцовым касцёле, якая існуе на працягу ўсёй нашай гісторыі. Парафіяльная супольнасць, якая збіраецца на цэлебрацыі эўхарыстыі, з'яўляецца прывіляваным месцам адносін, гасціннасці, распазнання і місіі. Змены ў тым, як мы адчуваем і перажываем свае адносіны з месцамі, патрабуюць ад нас перагледзець тое, як сфарміраваны парафіі. Парафію характарызуе тое, што гэта супольнасць, якая не выбірае сама сябе. Тут збіраюцца людзі розных пакаленняў, прафесій, геаграфічнага паходжання, сацыяльных класаў і статусу,
Адказ на новыя патрэбы місіі патрабуе адкрыцця на новыя формы пастырскай дзейнасці, якія ўлічваюць мабільнасць людзей і прасторы, у якой адбываецца іх жыццё. Робячы асаблівы акцэнт на хрысціянскім утаямнічанні і прапаноўваючы суправаджэнне і фармацыю, парафіяльная супольнасць зможа падтрымліваць людзей на розных этапах жыцця ў выкананні іх місіі ў свеце. Тым самым стане больш відавочным, што парафія не засяроджана на самой сабе, а накіравана на місію. Затым парафія паклікана падтрымліваць дзейнасць многіх людзей, якія рознымі спосабамі жывуць і даюць сведчанне сваёй веры праз сваю прафесію у грамадскай, культурнай і палітычнай дзейнасці. У многіх рэгіёнах свету невялікія хрысціянскія супольнасці або базавыя касцёльныя супольнасці з'яўляюцца месцам, дзе могуць развівацца сэнсоўныя адносіны блізкасці і ўзаемнасці, якія даюць магчымасць канкрэтна адчуць сінадальны характар. Мы прызнаём, што інстытуты кансекраванага жыцця, таварыствы апостальскага жыцця, таксама асацыяцыі, рухі і новыя супольнасці здольны апускаць карані на мясцовым узроўні і ў той жа час звязваць розныя месцы і асяроддзі, часта на нацыянальным або міжнародным узроўні. Іх дзейнасць, а таксама дзейнасць многіх асобных людзей у нефармальных групах часта прыносіць Евангелле ў вельмі разнастайныя кантэксты. У бальніцы, турмы, дамы састарэлых, цэнтры прыёму мігрантаў, непаўналетніх, марганалізаваных асоб і ахвяр насілля. У цэнтры адукацыі і выхавання, школы і універсітэты, дзе сустракаюцца маладыя людзі і сем'і. На арэны культуры, палітыкі і інтэгральнага чалавечага развіцця, дзе ствараюцца і ажыццяўляюцца новыя формы сумеснага жыцця. Мы з удзячнасцю глядзім таксама на кляштары, якія з'яўляюцца месцамі збору і распазнання і гавораць пра вышэйшае, якое тычыцца ўсяго касцёла і накіроўвае яго шлях. Асаблівы абавязак біскупа ажыўляць гэтыя разнастайныя арганізацыі і падтрымліваць сувязі адзінства. Інстытуты і асацыяцыі пакліканы дзейнічаць у сінергіі з мясцовым касцёлам, удзельнічаючы ў дынамізме сінадальнасці. Наданне большага значэння прамежкавым прасторам паміж мясцовым і паўсюдным касцёлам, такім як касцёльныя правінцыі, нацыянальныя і кантынентальныя групы касцёлаў, можа спрыяць больш значнай прысутнасці касцёла ў сучасным свеце. Павелічэнне мабільнасці і звязанасці робіць межы паміж касцёламі зменлівымі, што патрабуе служэння на шырокай сацыякультурнай тэрыторыі. Такое служэнне павінна гарантаваць, што хрысціянскае жыццё будзе дастасавана да духу і характару паасобных культур без фальшывага партыкулярызму. Абмен дарамі. Наша сумеснае падарожжа як вучняў Езуса ў гэтых розных месцах з рознымі харызмамі і служэннем, з адначасовым абменам дарамі паміж касцёламі з'яўляецца эфектыўным знакам любові і міласэрнасці Бога ў Хрысце, удыхнутай у духу, які суправаджае, падтрымлівае і накіроўвае чалавецтва на шляху да Божага валадарства. Гэты абмен дарамі закранае ўсе аспекты жыцця касцёла. Касцёл выконвае сваю місію, прымаючы і заахвочваючы здольнасці, здабыткі і звычаі народаў, калі яны добрыя, і прымаючы ачышчае іх, умацоўвае і ўзвышае. Гэта адбываецца таму, што ён створаны ў Хрысце як Божы народ з усіх народаў зямлі і дынамічна структураваны ў супольнасці мясцовых касцёлаў, іх групы касцёла свайго права ў адзіным каталіцкім касцёле. Заклік апостола Пятра, як добрыя распарадчыкі разнастайнай ласкі Божай, служыце адзін аднаму тым дарам, які кожны з вас атрымаў, несумненна, можна прымяніць да кожнага мясцовага касцёла. Адносіны паміж лацінскім касцёлам і ўсходнімі каталіцкімі касцёламі з'яўляюцца парадыгматычным і натхняльным прыкладам такога абмену дарамі. Гэтыя адносіны патрабуюць асабліва дбайнага адраджэння і перагляду ў сувязі з новымі і надзённымі гістарычнымі абставінамі. Абмен дарамі і пошук агульнага дабра ў вялікіх транснацыянальных і міжкультурных геаграфічных абшарах, такіх як Амазонія, басейн ракі Конга і міжземнае мора, паўстае як прыклад навізны і надзеі. Гэты абмен уключае ў сябе прыхільнасць сацыяльным праблемам, якія маюць вялікае глобальнае значэнне. Касцёл як на мясцовым узроўні, так і ў сілу сваёй каталіцкай еднасці імкнецца быць сеткай адносін, якая прароцкім чынам пашырае і спрыяе культуры сустрэчы, сацыяльнай справядлівасці, уключэнню маргіналізаваных, еднасці паміж народамі і клопату пра наш агульны дом зямлю.
Канкрэтная рэалізацыя гэтага патрабуе ад кожнага касцёла дзялення ўласнымі рэсурсамі ў духу салідарнасці, без патэрналізму і субардынацыі, з павагай да разнастайнасці і спрыяннем здаровай узаемнасці. Сюды ўваходзіць пры неабходнасці абавязак лячыць раны памяці і ісці шляхам прымірэння. Абмен дарамі і дзяленне рэсурсамі паміж мясцовымі касцёламі, якія належаць да розных рэгіёнаў, садзейнічае адзінству касцёла, ствараючы сувязі паміж уключанымі хрысціянскімі супольнасцямі. Неабходна засяродзіцца на ўмовах, патрэбных для таго, каб святары, якія прыходзяць на дапамогу касцёлам, што маюць патрэбу ў духавенстве, не забяспечвалі проста функцыянальнае рашэнне, але ўяўлялі сабой рэсурс для росту як касцёла, які іх пасылае, так і касцёла, які іх прымае. Падобным чынам неабходна сачыць за тым, каб эканамічная дапамога не вырадзілася толькі ў забеспячэнне дабрабыту, але таксама спрыяла сапраўднай евангельскай салідарнасці і кіравалася празрыста і надзейна. Абмен дарамі мае вырашальнае значэнне на шляху да поўнага і бачнага адзінства паміж усімі касцёламі і хрысціянскімі супольнасцямі. Больш за тое, ён уяўляе сабой эфектыўны знак еднасці ў веры і любові Хрыста, які спрыяе як верагоднасці, так і ўплыву хрысціянскай місіі. Святы Ян Павел II ўжыў наступны выраз да экуменічнага дыялогу. Дыялог – гэта не проста абмен думкамі. У нейкім сэнсе гэта заўсёды абмен дарамі. Ранейшыя і цяперашнія намаганні па ўвасабленні адзінага Евангелля рознымі хрысціянскімі традыцыямі ў розных культурных кантэкстах і гістарычных абставінах і сацыяльных выкліках, слуханне Божага Слова і голасу Духа Святога прынеслі багаты плён у святасці, міласэрнасці, духоўнасці, тэалогіі, грамадскай і культурнай салідарнасці. Надышоў час берагчы гэтыя каштоўныя багацці са шчодрасцю, шчырасцю, без прадузятасці, з удзячнасцю Пану і ўзаемнай адкрытасцю, даючы іх адзін аднаму, не лічачы, што яны з'яўляюцца нашай выключнай уласнасцю. Прыклад святых і сведак веры з іншых хрысціянскіх касцёлаў і супольнасцяў таксама з'яўляецца дарам, які мы можам прыняць, у тым ліку ўключыўшы іх успамін, асабліва ўспамін мучанікаў, у наш літургічны каляндар. Папа Францішак і вялікі імам Аль-Асхар Ахмед Аль-Таэб у дакуменце аб чалавечым братэрстве дзеля міру ва ўсім свеце і сумеснага жыцця, падпісаным у Абу-Дабі 4 лютага 2019 года, абвясцілі аб абавязательстве прыняць культуру дыялогу як шлях, узаемнае супрацоўніцтва як кодэкс паводзін, узаемнае разуменне як метад і стандарт. Гэта не пустое імкненне ці штосьці неабавязковае на шляху Божага народа ў сучасным свеце. Сінадальны касцёл бярэ на сябе абавязак ісці гэтым шляхам разам з вернікамі іншых рэлігій і людзьмі іншых перакананняў, дзе б ён не пражываў. Ён свабодна дзеліцца радасцю Евангелля і з удзячнасцю прымае адпаведныя дары. Дзякуючы гэтаму супрацоўніцтву мы імкнёмся будаваць разам, як сёстры і браты, у духу ўзаемнага кантакту і дапамогі, справядлівасці, салідарнасці, міру і міжрэлігійнага дыялогу. У некаторых рэгіёнах людзі збіраюцца ў невялікіх супольнасцях незалежна ад сваёй рэлігійнай прыналежнасці. Гэтыя супольнасці ствараюць спрыяльнае асяроддзе для трохбаковага дыялогу, жыцця, дзеяння і малітвы. Повязі еднасці, біскупскія канферэнцыі і касцёльныя асамблеі. Кіруючым прынцыпам адносін паміж касцёламі з'яўляецца перспектыва лучнасці праз дзяленне дарамі. Гэта ўключае ў сябе ўвагу да сувязяў, якія ўтвараюць еднасць усяго касцёла, з прызнаннем і ацэнкай асаблівасцей кантэксту кожнага мясцовага касцёла, а таксама яго гісторыі і традыцыі. Сінадальны стыль дазваляе мясцовым касцёлам рухацца рознымі тэмпамі. Адрозненні ў тэмпе можна ацаніць як выраз законнай разнастайнасці і як магчымасць дзяліцца дарамі і ўзаемнага ўзбагачэння. Гэты агульны гарызонт патрабуе распазнання, вызначэння і прасоўвання канкрэтных практык, якія дазваляюць нам быць сінадальным касцёлам на місіі. Канферэнцыі біскупаў выражаюць і рэалізуюць калегіяльнасць біскупаў, каб спрыяць еднасці паміж касцёламі і больш эфектыўна адказваць на патрэбы пастырскага жыцця.
Яны з'яўляюцца фундаментальным інструментам для стварэння сувязяў, абмену вопытам і лепшымі практыкамі паміж касцёламі, а таксама для адаптацыі хрысціянскага жыцця і выражэння веры ў розных культурах. Пры ўдзеле ўсяго Божага народу яны таксама адыгрываюць важную ролю ў развіцці сінадальнасці. Па выніках сінадальнага працэсу мы прапануем наступнае. А. Сабраць плён абмеркавання тэалагічнага і юрыдычнага статусу канферэнцыі біскупаў. Б. Дакладна вызначыць сферу дактрынальнай і дысцыплінарнай кампетэнцыі канферэнцыі біскупаў, не ставячы пад пагрозу аўтарытэт біскупаў давераным яму касцёле і не ставячы пад пагрозу ні адзінства, ні каталіцкасць касцёла. Калегіяльнае выкананне такой кампетэнцыі можа спрыяць аўтэнтычнаму навучанню адной веры адпаведным і інкультураваным чынам у розных кантэкстах шляхам вызначэння адпаведнай літургічнай, катэхетычнай, дысцыплінарнай, пастырскай, тэалагічнай і духоўнага выражэння. В. Правесці працэс ацэнкі вопыту канкрэтнага функцыянавання біскупскіх канферэнцый, адносін паміж біскупамі і святой сталіцай, каб вызначыць канкрэтныя неабходныя рэформы. Прыдатную нагоду для гэтага могуць даць візіты ад лімена апостолорум. Г. Паклапаціцца аб тым, каб усе дыяцэзіі былі часткай касцёльнай правінцыі і канферэнцыі біскупаў. Д. Удакладніць, што рашэнні, прынятыя канферэнцыяй біскупаў, накладаюць касцёльны абавязак на кожнага біскупа, які ўдзельнічаў у прыняцці рашэння ў дачыненні да сваёй дыяцэзіі. У сінадальным працэсе 7 кантынентальных касцёльных асамблей, якія адбыліся ў пачатку 2023 года, з'яўляюцца адначасова актуальнай навацыяй і спадчынай, якую мы павінны берагчы. Гэта эфектыўны спосаб рэалізацыі саборнага навучання аб каштоўнасці кожнай вялікай сацыякультурнай тэрыторыі, у імкненні да больш глыбокай адаптацыі ва ўсе сферы хрысціянскага жыцця. Каб яны маглі больш поўна спрыяць развіццю сінадальнага касцёла, неабходна будзе ўдакладніць тэалагічны і кананічны статус касцёльных асамблей, а таксама кантынентальных груп канферэнцыі біскупаў. У прыватнасці, старшыні гэтых груп абавязаны заахвочваць і падтрымліваць далейшае развіццё гэтага працэсу. На касцёльных асамблеях, рэгіянальных, нацыянальных, кантынентальных, члены, якія выражаюць і прадстаўляюць разнастайнасць Божага народу, у тым ліку біскупы, прымаюць удзел у распазнаванні, якое дазваляе біскупам калегіяльна прымаць рашэнні, якія ім належаць на падставе іх служэння. Гэты вопыт паказвае, як сінадальнасць канкрэтна спрыяе ўдзелу ўсіх, святога Божага народу і служэнню некаторых, калегіі біскупаў, у працэсе прыняцця рашэнняў адносна місіі касцёла. Мы прапануем, каб распазнанне магло ўключаць у сябе, у адпаведнасці з разнастайнасцю кантэкстаў, прасторамі для слухання і дыялогам з іншымі хрысціянамі ды і прадстаўнікамі іншых рэлігій, грамадскія інстытуты, арганізацыі грамадзянскай супольнасці і грамадства ў цэлым. У асаблівых сацыяльных і палітычных абставінах некаторыя канферэнцыі біскупаў сутыкаюцца з цяжкасцямі пры ўдзеле ў кантынентальных асамблеях або наднацыянальных касцёльных арганізацыях. Апостальская сталіца абавязана дапамагаць ім, спрыяючы дыялогу і ўзаемнаму даверу з дзяржавамі, каб яны мелі магчымасць узаемадзейнічаць з іншымі канферэнцыямі біскупаў, каб можна было дзяліцца дарамі. Для ажыццяўлення здаровай дэцэнтралізацыі і эфектыўнай інкультурацыі веры неабходна не толькі прызнаць ролю канферэнцыі біскупаў, але таксама нанава адкрыць інстытут партыкулярных сінодаў, як правінцыяльных, так і пленарных. Іх перыядычнае правядзенне было абавязкам на працягу большай часткі гісторыі касцёла і цяпер прадугледжана кананічным правам лацінскага касцёла. Яны павінны перыядычна склікацца. Працэдура прызнання святой сталіцай рашэнняў партыкулярных сінодаў павінна быць рэфармавана, каб заахвоціць іх своечасовую публікацыю праз указанне дакладных тэрмінаў або ў выпадку чыста пастырскіх або дысцыплінарных пытанняў, якія не датычаць непасрэдна пытанняў веры, маралі або сакраментальнай дысцыпліны, праз увядзенне прававой прэзумпцыі, эквівалентнай маўклівай згодзе. Служэнне біскупа Рыма. У ходзе сінадальнага працэсу таксама зноў разглядалася пытанне аб тым, якім чынам выконвае сваё служэнне біскуп Рыма. Сінадальнасць спалучае ў сабе супольны, усе,
калегіяльны, некаторыя і персанальны адзін аспекты мясцовых касцёлаў і паўсюднага касцёла. У святле гэтага служэння Пятра адыгрывае фундаментальную ролю ў сінадальнай дынаміцы, як і супольны аспект, які ўключае ўвесь Божы народ, а таксама калегіяльнае вымярэнне біскупскага служэння. Такім чынам, мы можам зразумець маштабы сцвярджэння сабора, што ў касцёльнай супольнасці законна існуюць мясцовыя касцёлы, якія карыстаюцца ўласнай традыцыяй. Прычым непарушным застаецца першынство катэдры Пятра, якая кіруе паўсюдным сходам любові, апякуецца правамоцнай разнастайнасцю і ў той жа час сочыць, каб адметнасць не шкодзіла еднасці, а хутчэй служыла ёй. Біскуп Рыма, які з'яўляецца падмуркам еднасці касцёла, з'яўляецца гарантам сінадальнасці. Ён склікае касцёл на сінод і ўзначальвае яго, пацвярджаючы яго вынікі. Як наступнік Пятра, ён выконвае унікальную ролю па ахове дэпазіту веры і маралі, забяспечваючы скіраванасць сінадальных працэсаў да адзінства і сведчання. Разам з біскупам Рыма калегія біскупаў выконвае незаменную ролю ў пастырстве ўсяго касцёла і ў спрыянні сінадальнасці ва ўсіх мясцовых касцёлах. Як гарант адзінства ў разнастайнасці, біскуп Рыма клапоціцца аб захаванні самабытнасці ўсходніх каталіцкіх касцёлаў і аб пашане да іх шматвековых тэалагічных, кананічных, літургічных, духоўных і пастырскіх традыцый. Гэтыя касцёлы маюць свае ўласныя дарадчыя сінадальныя структуры. Сінод біскупаў патрыархальнага касцёла, сінод галоўнага архіепіскапскага касцёла, правінцыяльную раду, раду іерархаў і нарэшце асамблею іерархаў розных касцёлаў свайго права. Як касцёлы свайго права, якія знаходзяцца ў поўнай еднасці з біскупам Рыма, яны моцна трымаюцца сваёй усходняй ідэнтычнасці і сваёй аўтаноміі. У рамках сінадальнасці мэтазгодна разам вяртацца да гісторыі, каб залячыць раны мінулага і паглыбіць наша жыццё ў камуніі. Гэта значыць падумаць аб наладжванні адносін паміж усходнімі каталіцкімі касцёламі і рымскай курыяй. Адносіны паміж лацінскім касцёлам і ўсходнімі каталіцкімі касцёламі павінны характарызавацца абменам дарамі, супрацоўніцтвам і ўзаемным узбагачэннем. Дзеля далейшага развіцця гэтых адносін сінадальная асамблея прапануе заснаваць раду патрыярхаў, вярхоўных арцыбіскупаў і мітрапалітаў усходніх каталіцкіх касцёлаў пад старшынствам папы, якая была б выразам сінадальнасці ды інструментам спрыяння еднасці. Рада будзе таксама сродкам абмену літургічнай, тэалагічнай, кананічнай і духоўнай спадчынай. Міграцыя многіх усходніх вернікаў у рэгіёны лацінскага абраду пагражае іх ідэнтычнасці. Неабходна развіваць інструменты і нормы, каб як мага больш умацаваць супрацоўніцтва паміж лацінскім касцёлам і ўсходнімі каталіцкімі касцёламі для вырашэння гэтай сітуацыі. Сінадальная асамблея рэкамендуе шчыры дыялог і братэрскае супрацоўніцтва паміж лацінскімі і ўсходнімі біскупамі, каб забяспечыць лепшае пастырства ўсходніх вернікаў, якім не хапае святароў свайго абраду, і гарантаваць з адпаведнай аўтаноміяй удзел усходніх біскупаў у біскупскіх канферэнцыях. Нарэшце, асамблея прапануе, каб святы айцец склікаў спецыяльны сінод, каб спрыяць кансалідацыі і аднаўленню усходніх каталіцкіх касцёлаў. Сінадальнае разважанне над выкананнем служэння Пятра павінна праводзіцца з пункту гледжання здаровай дэцэнтралізацыі, якой жадаюць папа Францішак і многія канферэнцыі біскупаў. Згодна з апостальскай канстытуцыяй прэдыкаты Евангеліум, гэтая дэцэнтралізацыя азначае пакінуць у кампетэнцыі біскупаў паўнамоцтвы пры выкананні сваіх абавязкаў як настаўнікаў і пастыраў вырашаць тыя пытанні, з якімі яны знаёмыя і якія не закранаюць еднасці касцёла ў веравучэнні, дысцыпліне і еднасці, заўсёды дзейнічаючы ў тым духу суадказнасці, які з'яўляецца плёнам і выразам асаблівай таямніцы камуніі, якою з'яўляецца касцёл. Каб працягваць рухацца ў гэтым накірунку, можна было б распачаць тэалагічнае і кананічнае вывучэнне, задачай якога было б вызначыць тыя пытанні, якія трэба адрасаваць папу, і тыя, якія можна адрасаваць біскупам у іх касцёлах або групах касцёлаў. Гэта павінна быць зроблена ў адпаведнасці з нядаўнім моту пропрыо
Компетенція з кваздам децернере. Гэты дакумент вызначае некаторыя сферы кампетэнцыі ў дачыненні да палажэнняў кодэксаў, накіраваных на забеспячэнне адзінства дысцыпліны ў паўсюдным касцёле, а таксама выканаўчыя ўлады ў мясцовых касцёлах і касцёльных установах на аснове дынамікі касцёльнай камуніі. Нават кананічныя нормы павінны распрацоўвацца ў сінадальным стылі асобамі, якія маюць адпаведную адказнасць і паўнамоцтвы, ды павінны мець магчымасць выспець як плён касцёльнага распазнання. Апостальская канстытуцыя прадиката Евангелиум вызначае служэнне рымскай курыі ў сінадальным і місійным плане. Дакумент настойвае на тым, што яна не ставіцца паміж папам і біскупамі, а знаходзіцца на службе і яму і ім, у адпаведнасці са спосабамі, уласцівымі прыродзе кожнага. Рэалізацыя гэтай канстытуцыі павінна спрыяць пашырэнню супрацоўніцтва паміж дыкастэрыямі ды захвочваць іх слухаць мясцовыя касцёлы. Перш, чым публікаваць важныя нарматыўныя дакументы дыкастэрыі, заклікаюцца ініцыяваць кансультацыі з канферэнцыямі біскупаў і адпаведнымі структурамі ўсходніх каталіцкіх касцёлаў. У адпаведнасці з логікай празрыстасці і падсправаздачнасці, акрэсленай вышэй, можна было б прадугледзець формы ацэнкі працы курыі. Такую ацэнку ў сінадальнай і місійнай перспектыве можна было б распаўсюдзіць і на папскіх прадстаўнікоў. Візіты ад лімена апостолорум з'яўляюцца вяршыняй адносін паміж біскупамі мясцовых касцёлаў і біскупам Рыма і яго бліжэйшымі супрацоўнікамі ў рымскай курыі. Многія біскупы жадаюць, каб спосаб правядзення гэтых візітаў быў перагледжаны, каб зрабіць іх усё больш магчымасцю для адкрытага абмену і ўзаемнага слухання. Для дабра касцёла важна, каб члены калегіі кардыналаў, улічваючы іх розныя культуры і паходжання, лепш пазнаёміліся адзін з адным і каб сувязі паміж імі умацоўваліся. Сінадальнасць павінна натхняць іхняе супрацоўніцтва са служэннем Пятра і іх калегіяльнае распазнанне на звычайных і надзвычайных кансісторыях. Сінод біскупаў з'яўляецца адным з найбольш відавочных месцаў, дзе трэба практыкаваць сінадальнасць і калегіяльнасць. Апостальская канстытуцыя Episcopalis Communio ператварыла яго спадзей у касцёльны працэс. Сінод быў заснаваны святым Паўлам VI як сход біскупаў, скліканы, каб падтрымаць рымскага пантыфіка ў яго клопатах пра ўвесь касцёл. Сёння, ператвораны ў паэтапны працэс, ён садзейнічае істотным адносінам паміж Божым народам, калегіяй біскупаў і папам. Увесь святы Божы народ, біскупы, якім даручана частка Божага народу, і біскуп Рыма паўнавартасна ўдзельнічаюць у сінадальным працэсе, кожны паводле сваёй функцыі. Гэты ўдзел выяўляецца ў разнастайным складзе сінадальнай асамблеі, сабранай вакол папы, што адлюстроўвае каталіцкасць касцёла. У прыватнасці, як патлумачыў папа Францішак, склад гэтай 16-й звычайнай генеральнай асамблеі з'яўляецца не проста выпадковым фактам. Ён выражае спосаб выканання біскупскага служэння, які адпавядае жывой традыцыі касцёлаў і навучанню Другога Ватыканскага сабору. Сінод біскупаў, захоўваючы свой епіскапальны характар, ва ўдзеле іншых членаў Божага народу пабачыў і зможа бачыць у будучыні форму, якую біскупская ўлада павінна прыняць у касцёле, які ўсведамляе, што ён канстытутыўна заснаваны на адносінах, а таму з'яўляецца сінадальным. Для паглыблення ідэнтычнасці сінода біскупаў істотным з'яўляецца спалучэнне ўдзелу ўсіх святога народу Божага, служэння некаторых калегіі біскупаў і старшынства аднаго, наступніка Пятра, што канкрэтна рэалізуецца на працягу ўсяго сінадальнага працэсу і на асамблеях. Адным з найбольш значных плёнаў сінода 2021-2024 стала інтэнсіўнасць экуменічнага запалу. Неабходнасць знайсці форму ажыццяўлення першынства, якая адкрываецца на новую сітуацыю, з'яўляецца фундаментальным выклікам як для місійнага сінадальнага касцёла, так і для хрысціянскага адзінства. Сінод вітае нядаўнюю публікацыю дыкастэрыі па спрыянні хрысціянскаму адзінству, біскуп Рыма, прымат і сінадальнасць у экуменічных дыалогах і ў адказах на энцыкліку Ut Unum Sint, якая адкрывае магчымасці для далейшага вывучэння.
Дакумент паказвае, што спрыянне хрысціянскаму адзінству з'яўляецца істотным аспектам служэння біскупа Рыма і што экуменічны шлях паспрыяў больш глыбокаму разуменню гэтага. Канкрэтныя прапановы, якія ўтрымліваюцца ў ім адносна перачытвання або афіцыйнага каментарыя да дагматычных акрэсленняў Першага Ватыканскага сабору аб прымаце, адносна больш выразнага размежавання паміж рознымі абавязкамі папы, садзейнічання сінадальнасці ў касцёле і ў яго адносінах са светам і пошукам мадэлі еднасці, заснаванай на эклезіялогіі камуній, прапануе шматспадзеўныя перспектывы для экуменічнага шляху. Сінадальная асамблея спадзяецца, што гэты дакумент паслужыць асновай для далейшага разважання з іншымі хрысціянамі, канешне, разам, аб выкананні служэння еднасці біскупа Рыму, як служэння любові, прызнанага ўсімі зацікаўленымі. Багацце ўдзелу братэрскіх дэлегатаў з іншых касцёлаў і хрысціянскіх супольнасцей у сінадальнай асамблеі заклікае нас звярнуць больш увагі на сінадальную практыку нашых экуменічных партнёраў як на ўсходзе, так і на захадзе. Экуменічны дыялог з'яўляецца фундаментальным для развіцця разумення сінадальнасці і адзінства касцёла. Ён заахвочвае нас развіваць экуменічныя сінадальныя практыкі, у тым ліку формы кансультацый і распазнання пытанняў, якія ўяўляюць сумесную і неадкладную цікаўнасць. Напрыклад, правядзенне экуменічнага сінода па евангелізацыі. Ён таксама запрашае нас да ўзаемнай адказнасці за тое, хто мы ёсць, што робім і чаму вучым. Гэта робіць магчымым наша адзінства ў адзіным хросце, які прапануе нам дынамізм камуніі, удзелу і місіі, і які ажыўляе нашу тоеснасць як Божага народу. У юбілейным 2025 годзе мы таксама будзем святкаваць гадавіну Нікейскага сабору, першага сусветнага сабору, на якім быў сфармуляваны сімвал веры, які яднае ўсіх хрысціян. Падрыхтоўка і сумеснае ўшанаванне 1700-годдзя гэтай падзеі павінна стаць магчымасцю для паглыблення і сумеснага вызнання нашай веры ў Хрыста і для ўкаранення ў практыку формаў сінадальнасці паміж хрысціянамі ўсіх традыцый. Гэта таксама будзе магчымасцю выступіць са смелымі ініцыятывамі па вызначэнні агульнай даты Вялікадня, каб мы маглі святкаваць Уваскрасенне Пана ў той жа дзень, як правідэнцыйна адбудзецца ў 2025 годзе. Гэта надасць больш місійнай сіле абвяшчэнню таго, хто ёсць жыццё і збаўлення ўсяго свету. Частка 5. Так і я пасылаю вас. Фармацыя люду для місійнага вучнёўства. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам! Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». Сказаўшы гэта, дыхнуў і сказаў: «Прыміце Духа Святога». Вечарам у дзень Уваскрасення Езус даў вучням збаўчы дар свайго супакою і зрабіў іх удзельнікамі сваёй місіі. Яго супакой прадстаўляе паўнату жыцця, гармонію з Богам, з сёстрамі і братамі, а таксама са стварэннем. Яго місія – абвяшчаць Божае валадарства, ахвяруючы кожнаму чалавеку без выключэння міласэрнасць і любоў Айца. Тонкі жэст, які суправаджае словы Уваскрослага, нагадвае, што Бог зрабіў у пачатку. Цяпер у вячэрніку з подыхам духа пачынаецца новае стварэнне. Нараджаецца народ вучняў-місіянераў. Святы Божы народ патрабуе належнай фармацыі, каб сведчыць аб радасці Евангелля і ўзрастаць у практыцы сінадальнасці. Перш за ўсё ў свабодзе сыноў і дачок Божых у наследаванні Езуса Хрыста, які сузіраецца ў малітве і пазнаецца ў бедных. Сінадальнасць уключае ў сябе глыбокае ўсведамленне паклікання і місіі, крыніцу адноўленага спосабу перажывання касцёльных адносін і новай дынамікі, звязанай з удзелам. Яна таксама азначае прыняцце практыкі касцёльнага распазнання і культуры пастаяннай ацэнкі. Яны не могуць адбыцца, калі не суправаджаюцца мэтанакіраванымі працэсамі фармацыі. Фармацыя ў сінадальнасці і сінадальны стыль касцёла дадуць людзям зразумець, што дары, атрыманыя падчас хросту, павінны быць выкарыстаны для дабра ўсіх. Іх нельга схаваць ці пакінуць нявыкарыстанымі.
Фармацыя вучняў-місіянераў пачынаецца з хрысціянскага ўтаямнічання і ў ім мае свае карані. На шляху веры кожнага чалавека адбываецца сустрэча з многімі людзьмі, групамі і малымі супольнасцямі, якія дапамаглі развіць яго адносіны з панам і ўвялі яго ў супольнасць касцёла. Бацькі і члены сям'і, хросныя бацькі, катэхеты і выхавацелі, кіраўнікі літургіі і тыя, хто аказвае дабрачынныя паслугі, дыяканы, прэзбітары і сам біскуп. Часам, як толькі шлях утаямнічання скончаны, сувязь з супольнасцю слабее, а фармацыя становіцца занядбанай. Аднак стаць вучнямі-місіянерамі пана – гэта не штосьці, чаго можна дасягнуць раз і назаўжды. Гэта патрабуе пастаяннага навяртання, узрастання ў любові да меры сталасці паводле Хрыстовай паўнаты і адкрытасці на дары духа для жывога і радаснага сведчання аб веры. Вось чаму важна нанова адкрыць, як нядзельная эўхарыстыя з'яўляецца спосабам фармацыі хрысціян. Паўната нашай фармацыі – гэта прыпадабненне да Хрыста. Гэта не разумовы абстрактны працэс, а працэс, які дазваляе нам стаць ім. Для многіх вернікаў нядзельная эўхарыстыя з'яўляецца адзіным кантактам з касцёлам. Яе як мага лепшая цэлебрацыя з асаблівай увагай да гаміліі і актыўнага ўдзелу кожнага з'яўляецца для сінадальнасці вырашальнай. У імшы мы адчуваем, што сінадальнасць ажывае ў касцёле як ласка, атрыманая звыш. Яна папярэднічае сінадальнасці, якая ўзнікае ў выніку нашых уласных намаганняў. Пад старшынствам аднаго і дзякуючы служэнню некалькіх усе могуць удзельнічаць у двайным стале слова і хлеба. Дар камуніі, місіі і ўдзелу, тры вуглавыя камені сінадальнасці, рэалізуецца і ўзнаўляецца ў кожнай эўхарыстыі. Адна з просьбаў, якая найбольш моцна і ва ўсіх кантэкстах прагучала падчас сінадальнага працэсу, заключаецца ў тым, каб фармацыя хрысціянскай супольнасці была цэласнай, пастаяннай і сумеснай. Такая фармацыя павінна быць накіравана не толькі на набыццё тэарэтычных ведаў, але таксама на развіццё здольнасці да адкрытасці і сустрэчы, абмену і супрацоўніцтва, рэфлексіі і распазнання ў агульным. Такім чынам, фармацыя павінна задзейнічаць усе вымярэнні чалавечай асобы, інтэлектуальную, эмацыянальную сферу адносін і духоўную сферу, і ўключаць канкрэтны вопыт, які адпаведным чынам суправаджаецца. На працягу ўсяго сінадальнага працэсу таксама падкрэслівалася неабходнасць супольнай і сумеснай фармацыі, у якой удзельнічаюць разам мужчыны і жанчыны, свецкія, кансакраваныя асобы, пасвячаныя служыцелі і кандыдаты да пасвячэння, што дазваляе ім разам узрастаць у ведах, узаемапавазе і здольнасці да супрацоўніцтва. Гэта патрабуе наяўнасці адпаведных і кампетэнтных фарматараў, здольных сваім жыццём дэманстраваць тое, што яны перадаюць словамі. Толькі такім чынам фармацыя будзе сапраўды плённай і пераўтваральнай. Мы таксама не павінны выпускаць пад увагі той уклад, які педагагічныя дысцыпліны могуць унесці ў мэтанакіраваную фармацыю, навучанне дарослых і метады выкладання, а таксама суправаджэнне асобных людзей і супольнасцей. Таму нам трэба інвеставаць у фармацыю фарматараў. Касцёл ужо мае шмат месцаў і рэсурсаў для фармацыі вучняў-місіянераў, сем'і, малыя супольнасці, парафіі, касцёльныя аб'яднанні, семінарыі і манаскія супольнасці, акадэмічныя установы, месцы служэння і працы з маргіналізаванымі, а таксама місіянерства і валанцёрскія ініцыятывы. У кожнай з гэтых сфер супольнасць уяўляе сваю здольнасць выхоўваць у вучнёўстве і суправаджаць праз сведчанне. Гэтая сустрэча часта збліжае людзей розных пакаленняў, ад самых маленькіх да старэйшых. У касцёле ніхто не з'яўляецца толькі пасіўным атрымальнікам фармацыі. Кожны з'яўляецца актыўным суб'ектам і мае што даць іншым. Таксама і народная пабожнасць з'яўляецца каштоўным скарбам касцёла, які ў дарозе навучае увесь Божы народ. Сярод фармацыйных практык, якія могуць атрымаць карысць з новага імпульсу сінадальнасці, асаблівую увагу трэба надаць катэхезе, каб яна не толькі была часткай шляху ўтаямнічання, але і пастаянна прыцягвала людзей да місіі.
Супольнасці вучняў-місіянераў будуць ведаць, як ажыццяўляць катэхізацыю пад знакам міласэрнасці і набліжаць яе да жыццёвага вопыту кожнага чалавека, выносячы яе на перыферыі экзістэнцыі, не губляючы пры гэтым катэхізісу каталіцкага касцёла як кропкі адліку. Такім чынам, яна можа стаць лабараторыяй дыялогу з мужчынамі і жанчынамі нашага часу і асвятліць іх пошукі сэнсу. У многіх касцёлах катэхеты з'яўляюцца асноўным рэсурсам для суправаджэння і фармацыі. У іншых іх служэнне павінна быць лепш ацэнена і падтрымана супольнасцю, якая павінна адкласці ў бок логіку дэлегавання, супярэчную сінадальнасці. Беручы пад увагу маштаб з'яў чалавечай міграцыі, важна, каб катэхеза спрыяла больш глыбокім адносінам узаемнага знаёмства паміж касцёламі, паходжання і прызначэння. У дадатак да пастырскіх абставін і рэсурсаў, хрысціянская супольнасць прысутнічае ў многіх іншых месцах фармацыі, такіх як школы, прафесійна-тэхнічныя каледжы і універсітэты, а таксама там, дзе людзі рыхтуюцца да сацыяльнай і палітычнай актыўнасці і ў свеце спорту, музыкі і мастацтва. Нягледзячы на разнастайнасць культурных кантэкстаў, якія вызначаюць вельмі розныя практыкі і традыцыі, цэнтры фармацыі, натхнёныя каталіцтвам, усё часцей аказваюцца на перадавой касцёла, які заўсёды рухаецца ў сваёй місіі вонкі. Натхнёныя практыкамі сінадальнасці, яны могуць стаць плённым кантэкстам для сяброўскіх адносін. Яны становяцца кантэкстам, які дае сведчанне жыцця. У іх навыкі і арганізацыя належаць перш за ўсё свецкім, а ўкладу сем'яў надаецца прыярытэт. У прыватнасці, каталіцкія школы і універсітэты адыгрываюць важную ролю ў дыялогу паміж верай і культурай і ў забеспячэнні маральнага выхавання каштоўнасцяў, бо прапаноўваюць фармацыю, арыентаваную на Хрыста, узор жыцця ў яго паўнаце. Такім чынам, яны становяцца здольнымі прасоўваць альтэрнатыву дамінуючым мадэлям, якія часта абумоўлены індывідуалізмам і канкурэнцыяй, тым самым адыгрываючы таксама прароцкую ролю. У некаторых сітуацыях гэта адзінае месца, дзе дзеці і моладзь кантактуюць з касцёлам. Калі яны натхняюцца міжкультурным і міжрэлігійным дыялогам, іх адукацыйная дзейнасць таксама цэніцца прадстаўнікамі іншых рэлігійных традыцый як форма чалавечага развіцця. Супольная сінадальная фармацыя для ўсіх ахрышчаных з'яўляецца перспектывай, у якой можна разумець і практыкаваць спецыфічную фармацыю, неабходную для асобнага служэння і паклікання. Каб гэта адбылося, яна павінна быць рэалізавана як абмен дарамі паміж рознымі пакліканнямі, камунія, у перспектыве паслугі, якую трэба выканаць, місія, і ў стылі ўключанасці і выхавання ў дыферэнцыраванай суадказнасці, удзел. Гэтая просьба, якая моцна прагучала на сінадальным працэсе, часта патрабуе рашучай змены менталітэту і новага падыходу як да фармацыйных кантэкстаў, так і да працэсаў. Перш за ўсё гэта азначае ўнутраную гатоўнасць узбагачацца праз сустрэчу з братамі і сёстрамі ў веры, пераадольваючы забабоны і фанатычныя погляды. Экуменічнае вымярэнне фармацыі не можа не спрыяць гэтай змене ментальнасці. Падчас сінадальнага працэсу шырока выказвалася просьба аб тым, каб распазнанне і фармацыя кандыдатаў да пасвячанага служэння адбываліся ў сінадальным парадку. Павінна існаваць значная прысутнасць жанчын, уключаных у штодзённае жыццё супольнасцяў, і фармацыя ў плане здольнасці супрацоўнічаць з усімі ў касцёле і ў тым, як практыкаваць касцёльнае распазнанне. Гэта прадугледжвае адважнае ўкладанне энергіі у падрыхтоўку фарматараў. Асамблея заклікае да перагляду рацыя фундаменталіс, уключэння туды патрабаванняў сіноду. Яны павінны быць пераведзены ў дакладныя рэкамендацыі для фармацыі сінадальнасці. Шляхі фармацыі святароў павінны абуджаць у кандыдатах жаданне місіі для ўсіх народаў ад гентес. Фармацыя біскупаў таксама неабходная, каб яны маглі лепш выконваць сваю місію злучэння ў еднасць дароў духа і сінадальнага выканання дадзеных ім паўнамоцтваў. Сінадальны шлях фармацыі прадугледжвае прысутнасць экуменічнага вымярэння ва ўсіх аспектах шляху да пасвячанага служэння. Сінадальны працэс настойліва звяртаў увагу
на некаторыя спецыфічныя сферы фармацыі Божага народу ў плане сінадальнасці. Першая з гэтых трывог датычыцца ўплыву лічбавага асяроддзя на працэсы навучання, канцэнтрацыю, успрыманне сябе і свету, а таксама пабудову міжасабовых адносін. Лічбавая культура з'яўляецца найважнейшым вымярэннем сведчання касцёла ў сучаснай культуры і новым місійным полем. Гэта патрабуе забеспячэння прысутнасці хрысціянскага паслання ў інтэрнэце надзейнымі спосабамі, якія не скажаюць яго змест ідэалогіяй. Нягледзячы на тое, што лічбавыя сродкі масавай камунікацыі маюць вялікі патэнцыял для паляпшэння нашага жыцця, яны таксама могуць прычыняць шкоду і траўмы праз здзекі, дэзінфармацыю, сексуальную эксплуатацыю і залежнасць. Касцёльныя адукацыйныя ўстановы павінны дапамагаць дзецям і дарослым развіваць важныя навыкі бяспечнай навігацыі ў інтэрнэце. Яшчэ адной важнай сферай з'яўляецца развіццё ва ўсіх касцёльных кантэкстах культуры аховы, якая робіць супольнасці ўсё больш бяспечнымі месцамі для непаўналетніх і ўразлівых асоб. Ужо распачата праца па аснашчэнні касцёльных структур нарматыўнымі і прававымі працэдурамі, якія дазваляюць прадухіліць злоўжыванні і своечасова рэагаваць на неналежныя паводзіны. Неабходна працягваць гэтае абавязацельства, прапаноўваючы пастаянную спецыфічную і адэкватную фармацыю для тых, хто працуе ў кантакце з непаўналетнімі і ўразлівымі дарослымі, каб яны маглі дзейнічаць кампетэнтна і распазнаваць сігналы, часта маўклівыя, ад тых, хто адчувае цяжкасці і патрабуе дапамогі. Вельмі важна прымаць і падтрымліваць ахвяр, і рабіць гэта трэба далікатна. Гэтая праца патрабуе вялікай чалавечнасці і павінна ажыццяўляцца з дапамогай кваліфікаваных асоб. Мы ўсе павінны дазволіць іх пакутам узрушыць сябе, каб практыкаваць гэтую блізкасць, якая праз канкрэтныя выбары ўздыме іх, дапаможа ім і падрыхтуе для ўсіх іншую будучыню. Працэсы аховы павінны пастаянна кантралявацца і ацэньвацца. Ахвяр і тых, хто перажыў насілле, трэба прымаць і падтрымліваць з вялікай чуласцю. Праблемы сацыяльнага вучэння касцёла, імкнення да міру і справядлівасці, клопат пра наш супольны дом і міжкультурны і міжрэлігійны дыялог таксама павінны больш шырока распаўсюджвацца сярод Божага народу, каб дзейнасць вучняў-місіянераў магла паўплываць на будаванне больш справядлівага і спагадлівага свету. Імкненне да абароны жыцця і правоў чалавека дзеля належнага ўпарадкавання грамадства, дзеля годнасці працы, дзеля справядлівай і спрыяльнай эканомікі ды інтэгральнай экалогіі з'яўляецца часткай евангелізацыйнай місіі, якую касцёл пакліканы перажываць і ўвасабляць у гісторыі. Заканчэнне. Свята для ўсіх народаў. Калі ж выйшлі на бераг, убачылі распаленае вогнішча, а на ім пакладзеную рыбу і хлеб. Сказаў ім Езус: «Хадзіце ж, снедайце». Ніхто з вучняў не адважыўся спытацца ў яго: «Хто ты?», бо ведалі, што гэта Пан. Езус падышоў, узяў хлеб і падаў ім, і таксама рыбу. Цудоўны ўлоў рыбы заканчваецца святам. Уваскрослы прасіў вучняў паслухацца яго слова, закінуць сеткі і выцягнуць іх на бераг. Гэта ён, аднак, рыхтуе гасціну і запрашае іх паесці. Хлеб і рыба ёсць для ўсіх, як і тады, калі ён памножыў іх для галоднага натоўпу. А галоўнае, ёсць цуд і чароўнасць яго прысутнасці, настолькі выразнай і прамянюючай, што нікому не трэба задаваць пытанні. Спажываючы ежу са сваімі вучнямі, пасля таго, як яны пакінулі і адракліся ад яго, ён нанова запрашае іх да еднасці з ім, накладваючы на іх знак сваёй вечнай міласэрнасці, якая адкрываецца на будучыню. Таму тыя, хто ўдзельнічаў у гэтым вялікадні, ідэнтыфікуюць сябе як тыя, што елі і пілі разам з ім пасля ягонага ўваскрасення. Раздзяляючы стравы са сваімі вучнямі, уваскрослы Пан спаўняе вобраз прарока Ісаі, словы якога натхнілі працу сінадальнай асамблеі.
надзвычай багатая і раскошная гасціна, падрыхтаваная панам на вяршыні гары, як сімвал супольнасці і еднасці, прызначаны для ўсіх народаў. Сняданак, які пан падрыхтаваў для сваіх вучняў пасля Вялікадня, з'яўляецца знакам таго, што эсхаталагічная гасціна ўжо пачалася. Нават калі яна знаходзіць сваю паўнату толькі ў небе, гасціна ласкі і міласэрнасці ўжо падрыхтавана для ўсіх. Касцёл мае місію данесці гэтае цудоўнае паведамленне да зменлівага свету. Сілкуючыся ў Еўхарыстыі целам і крывёю Пана, Касцёл усведамляе, што не можа забываць пра самых бедных, апошніх, выключаных, тых, хто не ведае любові і не мае надзеі, а таксама тых, хто не верыць у Бога ці не таясамлівае сябе з якой-небудзь усталяванай рэлігіяй. У сваёй малітве Касцёл вядзе іх да Пана, а затым выходзіць насустрач з крэатыўнасцю і адвагай, якімі натхняе дух. Такім чынам, сінадальнасць Касцёла становіцца сацыяльным прароцтвам для сучаснага свету, якое натхняе новыя шляхі ў палітычнай і эканамічнай сферах, а таксама супрацоўнічае з усімі, хто верыць у сяброўства і мір, у абмене дарамі са светам. Перажываючы сінадальны працэс, мы аднавілі сваё усведамленне таго, што збаўленне, якое трэба прымаць і абвяшчаць, па сваёй сутнасці звязана з адносінамі. Мы жывём гэтым і разам сведчым пра гэта. Гісторыя адкрываецца перад намі як час, трагічна адзначаны вайной, змаганнем за ўладу і тысячамі несправядлівасцяў і злоўжыванняў. Мы ведаем, аднак, што дух пасеяў у сэрца кожнага чалавека жаданне сапраўдных адносін і праўдзівых сувязяў. Само стварэнне гаворыць пра адзінства і дзяленне, пра разнастайнасць і розныя ўзаемазвязаныя формы жыцця. Усё вынікае з гармоніі, ды імкнецца да яе, нават калі яно спустошана злом. Канчатковым сэнсам сінадальнасці з'яўляецца сведчанне, якое Касцёл пакліканы даць пра Бога, Айца, Сына і Духа Святога, пра гармонію любові, якая праліваецца, каб даць сябе свету. Мы можам жыць збаўчай камуніяй, ідучы сінадальным шляхам у перапляценні нашых пакліканняў, харызмаў і служэнняў, ідучы насустрач кожнаму, каб несці радасць Евангелля, еднасць з Богам, з усім чалавецтвам і ўсім стварэннем. Такім чынам, дзякуючы гэтаму дзяленню, мы ўжо пачалі адчуваць гасціну жыцця, якую Бог прапануе ўсім народам. Мы давяраем вынікі гэтага сіноду Панне Марыі, якая носіць цудоўны тытул Адзігітрыя, тая, якая паказвае шлях і вядзе па ім. Няхай маці Касцёла, якая ў вячэрніку дапамагла новастворанай супольнасці вучняў адкрыцца на навізну Пяцідзясятніцы, навучыць нас быць народам вучняў і місіянераў, якія крочаць разам, быць сінадальным Касцёлам.